Вітаем вас, шановныя гледачы, у гэты святочны дзень 25 сакавіка. Дзень волі. Роўна 103 гады таму была прынятая трэцяя устаўная грамата, якая абвесціла аб стварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі, што мы і адзначаем сёння. Ад гэтага дня, можна сказаць, пачалася гісторыя сучаснай краіны Беларусь. Наступныя 2 гадзіны для вас у студыі будзем працаваць мы, Юлія Лабанова. Ігор Кулей. Таксама спадарства віншую вас з Днём волі. І беларусы ўжо ад самай раніцы пачалі віншаваць сваім чынам, такім, што вывешвалі сцягі і на дамах, і на плотах, і на дрэвах усюды амаль можна было пабачыць бел-чырвона-белыя сцягі, а таксама калона людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі ўжо пашпацыравала па Менску ў раёне велазаводу і трактарнага заводу. На жаль, ёсць таксама першыя затрыманні, неўзабаве ўсё вам гэта будзем паказваць і распавядаць. А пачнем давайце тым кадрамі таго, як беларусы сустракаюць сённяшні святочны дзень. Шановные мои земляки, дорогие белорусы, я віншую вас нашим святом, святом белорусской державности, святом нашей годности, святом нашей памяти. Мы с вами герои, и только от нас зависит наша победа. Мы ёсць, нас шмат, мы разом, мы тут, вечно и вольно, живи, Беларусь! Гаспадарства жанчына, якая стала буквально сімвалам беларускіх пратэстаў, і прыватнасці жаночых беларускіх пратэстаў, Ніна Багінская, ўжо цяпер на Кастрычніцкай плошчы з вялізным бел-чырвона-белым сцягом. Яна з такім сцягом на кожную акцыю выходзіць вельмі пазнавальна. Дык вось пра свабоду і тое, чаму важна яе бараніць, яна выказалася ў нашым віншаванні для вас, вашай увазе. Свабода – гэта стан чалавека, стан яго жыцця, пры якім ён можа выяўляць свае чалавечыя здольнасці. Рабства мы павінны выкрачваць з нашых галоў, з нашых душ, з нашых сэрцаў. Мы павінны быць свабоднымі. Свабода, дзень волі, а ён жа будзе святкавацца пад бел-чырвона-белымі сцягамі, гэта для нашего грамадства, я лічу, небяспечна і сама ахвярна. Людзі толькі вельмі смелыя могуць выйти, топнуць нагою на гэту банду акупацыйных структур чыноўнікаў, якія ненавідзяць нашу мову, наш сцяг. Людзі не павінны баяцца. Людзі павінны быць смялейшыя. Але в той сітуацыі моладзь, бацькі маленькіх дзяцей павінны таксама зрабіць выбар, падумаць. І каб не папасць в гэтыя пастарункі, в СІЗА, в турмы, можа, на самай справе сидзіце у сябе дома,
і святкуйце тым, што вучыце нашу мову, бараніце свае сем'і, сваю вольнасць, бараніце сваё жыццё, і гэтым самым мы абаронім сваю нацыю. Жыве Беларусь! У сваю чаргу ўлады рыхтаваліся да Дня волі, бо палітыкі, у прыватнасці Павел Латушка, заклікаў людзей выходзіць на акцыі пратэсту. Ужо ад самай раніцы ў цэнтр сталіцы звозілі вадамёты, звозілі міліцэйскія бусы, БТРы ды іншую спецтэхніку. Нават вайсковую, бо калі кажам ужо пра БТРы і баявыя машыны розныя, то гэта ўсё вайсковая ўжо тэхніка. Вось бачым зараз спецтэхніку акурат, якая едзе у Менск. Усё гэта выглядае так, як гэта было летась падчас летніх і восеньскіх пратэстаў. Зноў гэтай тэхнікі панагналі, як быццам пратэсты, кажуць, здуліся, а тым жа часам адначасна ось які спіс, бачыце, калоны ўражваюць проста гэтых аўтобусаў. І адметна, што палац, рэзідэнцыю прэзідэнта асаблівым чынам таксама спецтэхнікай акружылі. Вядома стала пра затрыманне ў шэрагу гарадоў. Гэта і Мінск, і Міёры, Масты, Маладзечны Вілейка, Слуцк, Віцебск і Салігорск. Там праваабарончы цэнтр «Вясна» зафіксаваў шэраг затрыманняў. У Менску каля кінатэатру «Кастрычнік» стала вядома, што затрымалі жанчыну толькі за тое, што яна была апранутая ў белыя і чырвоныя колеры. Ось зараз можна нават папрасіць паказаць гэтыя кадры. Бачна, як за Нінай Багінскай дабягаюць падчас затрымання міліцыянты і затрымліваюць асобу. Думаю, праз секунду мы зможам вам паказаць гэтыя кадры. І вы зможаце пабачыць гэтыя першыя затрыманні, як гэта ўсё адбывалася. Калі ласка, вось. Дзяўчына ідзе, хіба што фотографка, падбягае міліцыянт ззаду, захоп. І пакуль спадарня Ніна Багінская ідзе, распавядае штосьці, міліцыянты падбягаюць і другі раз, толькі ўжо відэа абрываецца. Невядома, каго яны затрымалі гэтым разам, але вядома, што затрыманні ў цэнтры сталіцы адбываюцца. Ну, а за Нінай Багінскай відаць, што была фотографка з відэакамерай, бадай так, то спрабуюць яшчэ і пазбавіцца медыяў, прадстаўнікоў прэсы, каб яны не асвятлялі масавыя акцыі пратэсту. Так, а вось і кадры таксама можам паказаць вам першых калонаў, якія праходзяць у Менску. Гэта велазавод, трактарны завод у сталіцы. Пакуль не шматлікія акцыі, але тым не менш, колькі часу ўжо на вуліцах Беларусі не выходзілі людзі. Цяпер зноў вось 25-е, тое, што казалі на Дзень волі, людзі выйдуць, вернуцца на тыя вуліцы. Як бачым, можа часткова, але збываецца гэты прагноз. А ўлады вяртаюцца да сваёй практыкі запужвання, выкарыстоўвання спецтэхнікі, прынамсі пакуль прыгналі ў цэнтр. Таксама сілавікі перакрылі ўваходы ў станцыю метро Куба Коласа. Такія асноўныя пляцоўкі збору людзей, як бачым, перакрываюць. На жаль, так. Вось яшчэ бачна, што Кастрычніцкая плошча, можна паглядзець гэты здымкі, у тым ліку у нас у тэлеграм-канале Белсату. Калі ласка, заклікаю вас заходзіць. Кастрычніцкая пустая, стаіць толькі спадарня Ніна Багінская са сцягам у цэнтры. Ну што, калісьці самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі казаў не чапаць яе асабіста. Як бачна, хутчэй за ўсё, ягоны загад выконваецца людзьмі ў чорных, людзьмі вось у форме, якія бегаюць. Спадарню Ніну не чапаюць, а вакол яе людзей затрымліваюць. Ну, апроч такой вялікай, адносна вялікай калоны, якая прайшлася ў раёне велазавода, трактарнага завода, таксама адзіночныя ці на некалькі асобаў пікеты былі сёння ў розных гарадах Беларусі. У прыватнасці ведаем, што на праспекце Дзяржынскага са сцягамі выйшлі людзі, і, паўтаруся, ўжо можна было пабачыць чырвона-белыя сцягі, якія вывешваліся на жылых дамах, на плотах, на дрэвах. Такім чынам людзі таксама сёння паказвалі сваю пазіцыю да гэтага дня, да Дня волі.
Ну так, вельмі шмат розных акцыяў, нават учора ўсё пачалося. Пачалося ўсё яшчэ з феерверкаў, салютаў, якія адбываліся учора ўвечары ў Менску. Сёння з самай раніцы я бачыў таксама, як хтосьці праектарам на суседні дом такую вялікую пагоню высветліў. І таксама былі вельмі прыгожыя здымкі гэтага. На балоніках лётаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Хтосьці нават выклаў бел-чырвона-белы сцяг на замёрзшае возера, на лёд, і служба МНС спрабуе па-пластунскі выцягнуць гэты сцяг. Як бачна, надалей гэты сімвал вельмі перашкаджае рэжыму, і людзі усяк ад рэжыму спрабуюць схаваць яго, зняць як мага хутчэй. Наша карэспандэнтка таксама паведамляла пра даволі кур'ёзную сітуацыю, калі у двары сядзелі, значыцца, мужчыны, адзначалі нейкі дзень народзінаў свайго сябра, як яны сказалі. Тут жа на галіначках дрэваў вяселі бел-чырвона-белыя стужкі. Прыехаў АМАП, усіх іх схапіў, скруціў. Мужчыны апраўдваліся: мы тут толькі п'ем, нічога, ніякай палітыкай не займаемся. Вось, а іх усё роўна скруцілі. Даволі камічная сітуацыя, таму што цяпер апраўдваюцца вось гэтыя такі званыя дваравыя алкаголікі, апраўдваюцца нават: мы тут п'ем. І гэта выглядае як большае апраўданне таму, што, напрыклад, бел-чырвоная-белая стужка вісіць. Дарэчы, сёння дзень... Прабач, калі ласка, дзень для нашых журналістаў сёння таксама не самы шчаслівы, таму што з самай раніцы пільнуюць нашых калегаў, блакуюць іх часамі ў дамах, дэжураць і міліцыя, і бусы з нумарамі такімі МНСнымі, дэжураць проста пад пад'ездамі. Нашых калегаў у Берасці, Алеся і Мілану, забралі, павезлі ў пастарунак. Так што дзень волі праходзіць у гэтым чынам традыцыйна, можна сказаць, для журналістаў, перашкаджаюць на ўсіх узроўнях. І не толькі да журналістаў, вядома, што таксама да актывістаў прыходзяць сілавікі дадому і пільнуюць іх такім чынам, каб яны не выходзілі, не ўдзельнічалі ў акцыях. Вядома, што ў Віцебску таксама сагналі спецтэхніку ў раёне плошчы Перамогі. Такім чынам, як бачым, пільнуюць не толькі сталіцу, іншыя буйныя гарады ад магчымых акцыяў сёння. Так, тым часам Святлана Ціхановская ў Вільні, наколькі ведаю, усклала кветкі і адзначала разам з міністрам замежных справаў Літвы, адзначала дзень волі ў Вільні. Яе сустракала ганаровая варта на ўваходзе на могілкі Росы, дзе пахаваны многія вядомыя беларусы, у тым ліку і заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі. Жаўнеры ганаровай варты неслі два вянкі: беларускі бела-чырвона-белы і літоўскі жоўта-зялёна-чырвоны. Вянкі ўрачыста ўсклалі да месца пахавання і паўстанцаў Каліноўскага, у тым ліку пасля гэтага Ландсбергіс, гэта міністр замежных справаў, Ціхановскай, наведалі магілу братоў Луцкевічаў, куды таксама усклалі вянкі. Мы гэта яшчэ будзем вяртацца, дарэчы, да Вільні. У нас там працуе наша карэспандэнтка, будзем уключацца, пачуем словы таксама ўжывую Святланы Ціхановскай з месца падзеяў. А пакуль што у нас таксама віншаванне. Так, і традыцыйна ў гэты дзень беларусаў віншуе Івонка Сурвіла, старшыня рады БНР у выгнанні, і апроч пажаданняў беларусаў яна выказала спадзевы на перамогу над рэжымам Лукашэнкі. Уласна, ейная прамова ўжо цяпер у нашым эфіры. Дарагія суродзічы, сябры, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з угодкамі того слаўнага дня, калі наш народ стварыў пасля доўгай няволі сваю першую мадэрную незалежную дзяржаву, Беларускую Народную Рэспубліку. Прысвячаю мой сёлетні зварот героям, якія выйшлі пасля жнівеньскіх выбараў сотнямі тысяч на вуліцы нашых гарадоў пад бел-чырвона-белымі сцягамі, а таксама беларусам замежжа, якія іх падтрымалі ў іх змаганні за праўду і людскую годнасць, адабраных у іх здраднікам на службе суседняй імперіі. Хочу сказаць усім вам, мае дарагія сябры, як я моцна ганаруся вамі. 3 гады таму, з нагоды стагоддзя БНР, я выказала веру, што вы, нашая моладзь, вызваліць Беларусь ад дыктатуры і што, нягледзячы на тое, што вы цярпелі 26 гадоў пад ботам камуністычнага спадкаемца, вашая нябачная зброя
Ваше пачуццё прыналежнасці да беларускай зямлі і ваша генетычная памяць перамогуць усе перашкоды на вашай дарозе, асабліва страх, на які разлічваў дасюль несумленны узурпатар, фальсіфікуючы выбары. Працэс пачаўся. Веру, што здзек, на які рэжым яшчэ ўсё дазваляе сабе, хутка дасць месца светлай, вольнай і дэмакратычнай Рэспубліцы Беларусь. А ў міжчасе моцна прашу вас, не тратьце надзеі. Заставайцеся з'яднанымі і салідарнымі пад знакам пагоні. Ваша салідарнасць, ваш гераізм, ваша любоў да свае бацькаўшчыны і да найбліжэйшых вам людзей, вашых братоў і сёстраў беларусаў, перамогуць нялюдскі рэжым, які ўжо столькі гадоў здзекуецца над вамі. Веру, што, як гэта абяцае наш нацыянальны гімн, разам мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Дык дай Божа, жыве Беларусь! Такое віншаванне сёлета прагучала ад Івонкі Сурвілы, но гаспадарства акцыяў становіцца пакрысе ўсё больш і больш. І вось вядома, што ў жыхары Баранавічаў выйшлі сёння ў розных раёнах свайго горада такім чынам святкаваць сённяшні дзень волі. Дарэчы, сёння 229-й дзень ад выніка абвяшчэння вынікаў прэзідэнцкіх выбараў, пачатку пратэстаў. Так, і нават пасля невялікага перапынку сёння ў такі важны дзень беларусы ўсё ж такі выходзяць на свае вуліцы, нягледзячы на тое, што гэта небяспечна цяпер рабіць. Ну так, дарэчы, вось апошнія навіны. Паведамляецца, што на Акадэміі навук каля першай гарадской клінічнай больніцы затрымалі веласіпедіста-раварыста. Затрыманнях у раёне Акадэміі навук паведамляецца і раней на паркоўцы каля першай вось гэтай ГКБ і за кінатэатрам «Кастрычнік». Вельмі вялікае скапленне людзей у балаклавах, так што будьце асцярожныя, вось так перадаюць тэлеграм-каналы. І яшчэ тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозгу» паведамляе, што сёння о 18:30 Менск павінен загудзець так жа моцна, як гэта было ў жніўні. Давайце зробім гэты просты крок. А 18:30 плануецца вось такая гукавая моцная акцыя ў Менску. Будзем сачыць. Я думаю, што зможам вам наўпрост паказаць з вуліц сталіцы беларускай, як гэта будзе адбывацца і наколькі гэта будзе гучна. Ну, а наши гледачы паведамляюць, што ў горадзе мужчына ішоў уздоўж індурскай шашы з чырвона-белым сцягам, і таксама яго пабачылі працаўнікі ДАІ і затрымалі. Гаспадарства, так выглядае сітуацыя, акцыі нейкія і пікеты з'яўляюцца, але, як бачым, пачынаецца затрыманне. Так, на жаль, яшчэ такая інфармацыя сёння адбылася. Раніцай сёння быў затрыманы Анджэй Падшобут, журналіст з польскай меншасці, таксама прадстаўнік польскай меншасці ў Беларусі. Учора ўвечары ён каментаваў у эфіры Белсата вось гэтую атаку беларускіх уладаў на саюз палякаў Беларусі. А ўжо раніцай да яго прыйшлі з ператрусам. Вельмі непрыемная сітуацыя. Пазней яго забралі ў пастарунак, і зараз Белсат паведамляе, што яго прывезлі ў Менск на допыт. Таксама прайшлі ператрусы ў офісе Саюза палякаў і ў Лідзе, і у горадні. Такія навіны. Пра гэта ўжо выказаліся польскія ўлады афіцыйныя. Прэм'ер-міністр Польшы Матэўш Маравецкі. Думаю, што неўзабаве пакажам вам ягонае выказванне на гэтую тэму. Даволі радыкальна адрэагавала Польша на ўсё гэта. Давайте паслухаем, кажа, што ўжо гатова зараз. Jest absolutnie niedopuszczalne, że de facto Polacy są brani jako zakładnicy. Гэта абсалютна недапушчальна, што дэ-факта палякаў бяруць як закладнікаў. Палякі, якія жывуць у Беларусі, узятыя ў закладнікі рэжыму прэзідэнта Лукашэнкі. Таму мы ўмешваемся ў многіх месцах, і таму сёння, падчас Еўрапейскай рады, я вельмі выразна падняў гэтую тэму. Заклікаем беларускія ўлады апамятацца. Палякі ў Беларусі узбагачаюць беларускую культуру, выхоўваючы адначасова польскую культуру. Яны з'яўляюцца добрымі грамадзянамі Беларусі, не чыніць нічога дрэннага, абсалютна нічога дрэннага. Таму будзем рабіць усё, каб ім дапамагчы. І палякі могуць лічыць на падтрымку польскай дзяржавы. Będziemy robili wszystko, żeby im pomóc, i Polacy mogą liczyć na wsparcie państwa polskiego.
Гаспадарства затрыманняў літаральна кожную хвіліну абнаўляецца інфармацыя па затрыманнях, і стала вядома, што ў Менску раёне першай гарадской клінічнай больніцы затрымалі раварыста. Памятаеце, гэта была такая праблема і падчас жнівеньскіх пратэстаў, што выпадковых раварыстаў затрымлівалі і на велапрабегі таксама пільнавалі, сачылі за імі і ладзілі аблавы. Ну, ось таксама інфармацыя з тэлеграм-каналаў. У ДАІ затрымала з левага, нават з левай паласы руху, затрымалі матацыкл. У яго нібыта ззаду быў нейкі невялічкі сцяжок, магчыма, бела-чырвона-белы. І нават за гэта ўжо затрымліваюць даішнікі. А ўвогуле каля Кастрычніцкай плошчы вельмі моцна зараз узмоцненая там ахова. Відавочна, што спадзяюцца, што менавіта там будуць збірацца людзі. І мы можам нават, думаю, паказаць вам здымак гэтай Кастрычніцкай плошчы. Калі ласка, вось бачна людзі, бачныя ДАІ, якія затрымалі гэтага матацыкліста. Ніна Багінская пакуль працягвае шпацыраваць і набліжаецца да плошчы Незалежнасці сталіцы. Ну, ось нават так. Яна адна можа ісці спакойна праз горад. Такі сімвал Беларусі, але бачна, што яе не кранаюць. Гэта таксама вельмі добра, таму што яна можа паказваць, што ўсцяж нават вось у гэтых абсалютных умовах, калі нікому нічога не даюць рабіць, усё ж такі можна прайсціся з нашым сімвалам. І гэта дае, думаю, энергію астатнім людзям, дае крышачку такой надзеі, што сёння наш бел-чырвона-белы сцяг лунае над вуліцамі сталіцы беларускай. Дарэчы, перад днём волі, думаю, мяркую, што у камунальнікаў было шмат праблемаў і шмат працы. Як памятаеш, па ўсім горадзе проста былі гэтыя налепкі бел-чырвона-белыя, занансаваныя датай 25.03. Таму, я думаю, і сёння пачнуць здымаць сцягі, і здымалі напярэдадні ўсе гэтыя налепкі. Шмат акумулявана сілаў цяпер, не толькі сілавікоў, але і камунальных службаў. Зараз яшчэ важная інфармацыя. Памятаеце пра то, што напярэдадні Дня волі паведамлялася пра магчымасць нейкіх тэрактаў. Казалі, што рыхтуецца тэракт Байпол. Ініцыятыва Байпол распавяла, што рыхтуецца магчымы тэракт у адным з пастарункаў Міністэрства ўнутраных справаў. Вось такая, можна сказаць, трывожная інфармацыя, бо бус размініравання пабачылі ў Менску. Ён па Старажэўскай едзе вуліцу ў бок вуліцы Богдановича. Што б гэта не значыла, але вось у Менску ёсць бус нават размініраваны. Тым часам прапаную вашай увазе зараз паслухаць меркаванне беларусаў пра тое, што для іх свабода азначае. Адказы на гэтае пытанне запісалі сярод звычайных жыхароў Менску, Пінску і Гомля. Чтоб не было такой вот ерунды, как делает, высший. Свобода – это делать то, что ты хочешь. Иметь, как сказать, возможности путешествовать, куда поехать, куда захочется. То есть, чтобы было, как сказать, весь мир вот перед тобой. Быть свободным – это говорить то, что ты думаешь. Это, если я хочу повесить флаг, я его вешаю. Коли ты можешь свободно голос разважаць, аб чым лічыш, аб чым хочаш, на любую тему ты можешь голос сказать свое меркование. Свобода выражать свою точку зрения и быть уверенным, что за это тебе ничего не грозит. Делать то, что хочешь, если это не затрагивает, скажем так, личные интересы других людей, тебя окружающих. Самостоятельно принимать решения. Выбор обязательно во многом. И демократическое управление государством. Свобода, когда мне не мешают, когда государство не вмешивается в мои дела, оно меня консультирует, мы работаем только по закону, мы любим, помогаем друг другу и уважаем. Вот это называется свобода. Когда соблюдаются твои права, это очень важно. Свободно дышать и высказывать свое мнение. Ты можешь делать все до тех пор, пока ты не мешаешь кому-то другому. Абсолютно свободы не бывает нигде. Мы же свободны от всего. От окружающих, близких, от законов.
чтобы можно было говорить все, что, то, что думаешь. Были митинги в августе. Август, сентябрь, ну вот полгода. И что? Осуждают тех, кого избивают. Вот и все. Это что, свобода? Ой, нет, это не про меня. Я за Лукашенко. Полностью выражать свою личность, свое мнение во всех сферах жизни. Возможность развиваться в первую очередь. Народа вообще нету свободы. Это как у Пиночет, как Гитлер, все это все. Не выйти, людей хватают без суда и следствия. Жить так, как я хочу, передвигаться, скажем так. То есть, что я буду свободна в своем выборе. В демонстрации хочется ходить, хочется другое, чтобы правил нас другой человек, чтобы не было то беспредела. Кошмар, мы живем в концлагере, да и все. Свобода – это когда есть свобода печати, свобода слова, и за это не садят в тюрьму. Во-первых, выражение своей точки зрения, не боясь. Свобода действий, свобода мыслей. Я хочу пройти по своему городу, когда я хочу. И если я не бью окна, не ломаю заборы, не бью ногами в стенку, в двери, зачем меня снимать и потом меня штрафовать? Это свобода. Я не чувствую себя свободной. Хорошая жизнь, хватает всего. Живем хорошо, пенсионер. Вот вам и свобода. Это не сидеть в тюрьме. Вот что значит свобода. Жить спокойно. Но в Беларуси нет свободы. Когда я могу быть спокойной за своих детей, внуков, за себя. Когда я могу ехать, куда хочу. Когда я могу работать, когда хочу. Когда я могу не работать, если не хочу. Но в нашей стране, я говорю открыто, свободы нет. Внутри свободен, да и хорошо. Свободно гулять, свободно ходить, чтобы никто не указывал, куда идти, не заставлял. Когда человек может свое слово сказать, а когда, извините, его просто-напросто напрягают, то какое слово у нас можно сказать? Чтобы ты сам выбирал то, как, где, почему и для чего. Незалежная волонцёрская служба паведамляе пра 21 затрыманага на дадзены момант, і таксама вядома, што ачапленне сілавікоў на вуліцы Валадарскага, там аўтобусы з невядомымі без апазнавальных знакаў сілавікамі ў чорнай вопратцы, калісьці мы іх называлі зялёныя і чорныя чалавечкі, так. На вуліцы Мясніковіча таксама міліцэйская тэхніка патрулюе, зачыненыя вокны ў будынку КДБ, а ля стэлы таксама грузавікі з вайскоўцамі. Як бачым, увесь горад, літаральна увесь горад ачэплены сілавікамі. Дакладна. Паведамляецца, так як ты казала, Юля, ўжо раней, што людзі выходзяць не толькі ў Менску, але вось, калі ласка, выходзяць і ў Баранавічах. Тэлеграм-канал Баста апублікаваў відэа, як жыхары гэтага гораду Берасцейскай вобласці ідуць са сцягамі, вядома, твары не паказваюць па зразумелых прычынах, таму што пазней да ўсіх прыходзяць, але зато акцыі адбываюцца па ўсёй Беларусі, чаго так даўно не было, каб у адкрытую пасярод дня людзі выходзілі са сцягамі. Ну, Менску стало вядома, што вось так арыгінальна таксама павіншавалі жыхары аднаго з мікрараёнаў у Менску з днём волі. Усіх астатніх і выпусцілі бел-чырвона-белыя балонікі з вокнаў. Дарэчы, так жа і рабілі падчас ранейшых пратэстаў, калі яшчэ была эйфарыя, жнівень, верасень. Таксама мы назіралі такія акцыі з балонікамі. Так, дарэчы, сёння да сённяшняга дня ўвогуле вельмі шмат акцыяў было запланавана, але ёсць нетыповыя, можна сказаць, нестандартныя акцыі, якія моцна падрыхтаваныя, напрыклад, музычныя цэлыя падарункі, якія нашы улюбёныя музыкі робяць для беларусаў у гэты дзень. І калі вы не ведаеце, калегі з парталу Тутбай сабралі нават цэлы музыкальны ліст, цэлы трэк-ліст выканаўцаў, якія штосьці выпусцілі, ці нейкую музычную кампазіцыю, ці кліпы, прысвяцілі яе дню волі. Сёння быў апублікаваны яшчэ самы, можна сказаць, свежы кліп. Гэта група Наві Бэнд, якая выпусціла прэм'еру песні «Вольныя сны». І не толькі яны удзельнічаюць у здымках гэтага кліпу і ў выкананні самой песні, але таксама і сюрпрыз, беларуская група «Вэл», якая павінна была паехаць на Еўрабачанне летась, але
ну, з Белтэлерадыёкампаніяй не склалася ў іх і ў выніку не паехалі яны ад нас. Давайте зараз паглядзім гэтую кампазіцыю, пасля чаго вернемся да таго, што адбываецца ў Беларусі. Прачынаецца свет, льецца ён праз сосны, гучныя галасы, спевы птушыныя, или чутна дрыжыць, дыхае рака. Думки самотныя і на памяці мгненні, хай застанецца, я яго данясу, лісцем закутаю, прачынайся, сусвет, дзень гэты нам даруй. Вольныя сны, подых зямлі, пачынай гэты карагод, куды ён цяпер ідзе наперад. Нашы дні, пачынай новы карагод, а я туды, дзе ён цяпер жыве. Я туды, дзе ён цяпер жыве. Русыя валасы, лента чырвоная, і нібыта ў пяшчоту апранута. Я сонца прынясу, птушкамі звыраю, прачынайся, сусвет, дзень гэты нам даруй. Вольныя сны, подых зямлі, пачынай гэты карагод, куды ён цяпер ідзе наперад. Нашы дні, пачынай новы карагод, а я туды, дзе ён цяпер жыве. Я туды, дзе ён цяпер жыве. Я туды, дзе ён цяпер жыве. У гэты час, пакуль глядзелі кліп, стала вядома, што сілавікі з плошчы Мясніковіча перамяшчаюць тэхніку на Кастрычніцкую плошчу. Вось такім чынам можна меркаваць, што ўсё ж такі улады чакаюць, што людзі прыйдуць на галоўную плошчу краіны, на Кастрычніцкую. Тым часам 18:30, той момант, на які быў запланаваны гэты сігнал. Я думаю, што ў запісе пакажам. На некаторых скрыжаваннях было вельмі моцна чуваць у цэнтры сталіцы, а пакуль жа відэа вось ад нашых чытачоў. Паглядзіце, калі ласка. Ніна Багінская і Ян Грыб даюць каментар корэспандэнту СТВ, думаю, прозвішча гэтага чалавека шмат хто ведае. Вось так выйшаў спакойна журналіст, якому не перашкаджаюць, ну калі яго так можна назваць журналістам, якому не перашкаджаюць на вуліцах
Беларусі браць каментары, як абышліся з дзяўчынай, якая ішла з камерай, за Нінай Багінскай, з фотакамерай, вы бачылі раней, падбяжаў міліцыянт, захапіў яе ззаду і кудысьці павалаклі. Вось так абыходзяцца з аднымі, а другія могуць сабе спакойна хадзіць па менскіх вуліцах, здымаць тое, што ім хочацца. Гэта не перашкаджае ніякім чынам людзям у чорнай форме. Ну, так і як колькасць затрыманых павялічваецца цяпер з кожнай хвіліны, можна нават так сказаць, то і павялічваецца з кожным днём колькасць палітзняволеных. Цяпер іх агулам па краіне 302, і апошнія 3 палітвязні былі з Жыткавіча, Смаргоні і Менску. Гэта 3 асобы, новыя палітвязні, пра якіх стала вядома сёння. Так, дарэчы, вось гэтая інфармацыя вельмі важная. Кожны дзень зараз прыбывае колькасць палітвязняў у Беларусі. Сумная статыстыка, набліжаецца ўжо сотні, ідуць, лік на сотні ідзе. Вось, а колькасць заведзеных крымінальных справаў таксама перавальвае за 1000, так што гэта ўсё крышачку азмрочвае вось гэтую святочны настрой ад таго, што сёння дзень волі. Так, абсалютна. Што з апошняй інфармацыі таксама стала вядома, што ў Менску ля амбасады Расіі заўважылі скопішча машын з дыпламатычнымі нумарамі. Дыпламаты на тэрыторыю амбасады не заходзяць, папросту стаяць вакол амбасады і на мікрааўтобусах заязджаюць туды свабодна. Вось так такую інфармацыю заўважыў чытач парталу Тутбай. Мы толькі што паказвалі вам відэакліп ад гурта Наві Бэнд, і таксама казалі, што шмат розных музычных было падарункаў для беларусаў у гэтыя дні, зроблена адмыслова пад дзень волі, але таксама ў нас ёсць і адмысловыя віншаванні дзеячаў культуры для беларусаў, якія адмыслова запісалі нашы калегі Белсата. Сваімі віншаваннямі, разуменнем волі ды свабоды падзяліліся стваральнікі крамы «Сым-Бальбай» Павел Белавуз, гурта «Разбітае сэрца пацана», паэт Владимир Никляев, старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісім і акторка Зоя Белахвосцік. Давайте паглядзім. Вольная краіна пачынаецца з вольнага чалавека. І калі кожны з нас будзе вольны сам у сваіх думах, у сваіх памкненнях, у сваіх марах, у сваіх дзеяннях, тады будзе і вольная краіна. Жыве Беларусь. Воля і свабода – гэта магчымасць мець важкасць уласнага голасу, уласнага выбару і несці адказнасць за гэты выбар. Свабода – гэта магчымасць мець сваё меркаванне нейкае, свой погляд на жыццё, на сваю нейкую пазіцыю і магчымасць гэтае меркаванне, гэтую пазіцыю выказваць, агучваць. Возможность высказывать правду, так как правду всегда говорить легко и приятно. Для мяне свабода ці воля – гэта тое, калі кожны грамадзянін нашай краіны будзе адчуваць, што ён мае права на свой голас, перш за ўсё. Што яго голас будзе ўлічвацца заўсёды, што з ім будуць раіцца. Нехта кажа, што свабода – гэта эканамічнае паняцце ўвогуле, калі ты незалежны эканамічна, калі ты можаш пракарміць сябе, сям'ю, ты вольны, свабодны. І нехта кажа, што это духоўнае паняцце. Я думаю, што это гармонія паміж духоўным і матэрыяльным жыццём. Для мяне воля і свабода гэта жыць у сваёй уласнай краіне. Гэта размаўляць вольна на сваёй роднай беларускай мове. Гэта адкрыта сустракацца са сваімі сябрамі, не баючыся хадзіць на працу і ў госці. Паважаныя беларусы, віншуем вас з днём волі. Ура! Сябры, віншую усіх нас з днём волі. І няхай яна будзе не толькі ў сэрцах, а і навокал. І гэта не толькі наша мінуўшчына і наша памяць, а гэта яшчэ вялікая наша надзея на будучыню, калі мы зможам строіць сапраўдную вольную нашу краіну. І кожны год 25 сакавіка па ўсіх беларускіх сэрцах б'ецца ва ўнісон
Мы хочам жыць сваёй краінай. Мы хочам жыць шчасліва. Мы вольныя людзі. Я віншую вас з днём волі. Будзе ісці перад усімі днямі з бел-чырвона белымі сцягамі, з воляю паперадзе сцягоў. Яшчэ раз са святам. Вельмі важны дзень, таму і шмат хто віншуе. Увогуле даволі прыемна, таму што сёлета, колькі гадоў вось мы робім такія адмысловыя эфіры на Дзень волі, і хіба гэта пачалося са стагоддзя, калі так шырока адзначалася, але ўсё роўна людзей было вельмі абмежаванае кола. У сэнсе я ў сваім, напрыклад, там Фейсбуку прыватным бачу, што дзесяткі людзей віншуюць з Днём волі. Сёлета гэта сотні асобаў, не хаваюцца тыя, хто раней абсалютна нейтральны заставаўся да ўсіх такіх святаў пад бел-чырвона-белым сцягам. Сёлета просто вось што ні пост, гартаеш стужку ў Фейсбука, усе просто віншуюць з Днём волі. І людзі, якія працавалі раней нават на дзяржаўных пасадах розных, таксама публікуюць гэта ўсё. Так, і здзівіла, калі памятаеш, былі самыя масавыя акцыі пратэсты ў жніўні, здзівіла, якая вялікая колькасць бел-чырвона-белых сцягоў ёсць у нашых грамадзянаў. Літаральна кожны выходзіў са сцягом ці вывешваў яго ў сваіх вокнах. Таксама з часам усё больш і больш людзей надаюць нацыянальнай сімволіцы большае значэнне. Я думаю, што гэта адзін з такіх нават пазітыўных, можа быць, момантаў таго, што адбывалася ў краіне вось апошнія больш за 220 дзён. Гэта менавіта тое, што бел-чырвона-белы сцяг стаўся такім пэўным сімвалам. Раней ён быў як бы ў сваёй такой суполцы людзей. Ён стаўся цяпер пэўным сімвалам свабоды і новай Беларусі, а Дзень волі, бясспрэчна, становіцца ўжо, гэта бачна на нашых вачах, становіцца днём, калі Днём незалежнасці Беларусі. І ў новай Беларусі, хутчэй за ўсё, менавіта гэты дзень будзе значыць для беларусаў значна болей, чым нейкі іншы дзень. Абсалютна з табой згодна. А мы працягваем сачыць за сітуацыяй у горадзе і ў краіне агулам. У сталіцы ля Акадэміі навук заўважаны былі сілавікі і аўтазакі, пільнавалі тэрыторыю. Там адзіночны пікет ля горадні адбыўся, які таксама спрацоўнікі ДАІ не дазволілі скончыць. На Кастрычніцкай плошчы ў Менску 6 мікрааўтобусаў заўважана, і заўважылі гледачы, што камера ў мікрааўтобусе здымае усе тыя аўтамабілі, якія праязджаюць, нават проста праязджаюць міма. На вуліцы Леніна, дарэчы, калі ўтварылася пробка, то там кіроўцы таксама далучыліся да акцыі і разам падалі гукавы сігнал. Такая ж акцыя адбывалася і на Немізе. Я вось думаю, ці мы можам зараз паспрабаваць вам паказаць з нашага тэлеграм-канала, на які вас заклікаю падпісвацца, таму што там самая свежая інфармацыя ад нашых карэспандэнтаў, якія знаходзяцца ў цэнтры падзеяў. Вось відэа, і тут можна пачуць гукавыя сігналы, як кіроўцы падаюць. Я бачу, Юля, ты з Менску будзеш лепш ведаць, пэўна, дзе гэта дакладна? Гэта плошча Свабоды, так, натуральна. Вось. Вось мы чуем гэты гукавы сігнал. І ёсць у нас, дарэчы, сувязь з нашай карэспандэнткай. Галіна Абакунчык з намі на сувязі. Давайце паслухаем. Яна, пэўна, знаходзіцца ў сталіцы і распавядзе нам апошнія навіны пра тое, што бачыце, што адбываецца. Галіна, прывітанне. Вітаю вас. Вітаю, шановныя слухачы, гледачы. Віншую вас нашим вялікім святам, Днём Беларускай Народнай Рэспублікі, з Днём волі сапраўдным. Што адбываецца зараз на вуліцах у гэтыя хвіліны? З надыходам вечара значна пабольшала людзей і пабольшала спецслужбаў і спецсродкаў. Трэба сказаць, што Менск патрулююць ад самай раніцы мікрааўтобусы і машыны міліцэйскія. К вечары стала яшчэ больш, і яны сканцэнтраваны заўсёды. Вялікая колькасць спецтэхнікі ў раёне плошчы Перамогі, плошчы Незалежнасці, каля палаца спорту. Я абышла ўсе цэнтральнай часткі горада, ўсё гэта пабачыла на ўласныя вочы. І падыходы да адміністрацыі Лукашэнкі таксама перакрытыя, патрулююць спецслужбы, там балаклавы, проста кажучы, якія не пускаюць людзей нават прайсці на гэту пляцоўку. Гэты флешмоб, які быў абвешчаны на 18:30, ён
тут у центральной части, где я знаходжуся, принаймні не был такі массовый. Так, были разовые такие сигналы, але не было массовости. И я разумею, что менавіта по этой причине, что все просто тотально контролюется. Либеральные милицианты спыняют машины с номерами іншагороднімі, проверяют документы у водителей. И спынили при ней літаральна дзяўчыну с червоно-белым шаликом. Не ведаю, які яе лёс, але вельмі пільна яе проверяли документы, сумку яе. И такая атмосфера, я хочу сказать, что не только у Менску сегодня. Мне пашанцавала сегодня побачить, как выглядае невеликий райцентр каля Менску сегодня ад раніцы. Гэта же самое. Просто тотально контролируется микроавтобусами гэтыми темными и милицейские машины центральной части. И одночасно мясцовые люди збираются на вечерний шпацер, на святкаванне. Лiterально при мне вот отбылась размова жыхароў, суседзяў одного дома, якія читаюць мясцовыя сацыяльныя сеткі, якія чакалі паведамлення, калі будзе, у колькі часу і дзе збірацца. Яны абмяркоўвалі, як яны будуць апранацца, што яны будуць рабіць. Одни шли у падтрымку сваіх сваякоў, гэта жанчыны такого сярэдняга веку, падтрымку сваіх сваякоў, мужоў, сыноў. Іншыя ішлі ў падтрымку падтрымкі, іншыя ішлі паводле сваіх перакананняў. Вот нібыта вонкава нічого не адбываецца, але ўнутры вот гэта свята, вот гэтыя пратэсы настроены ёсць. Точно так же, як сёння ў Менску. Вось незважаючы на гэты тотальны кантроль, дзе чырвона-зялёныя сцягі на будынках адміністрацыйных і не відаць нацыянальнай сімволікі. Але тое, што гэта все ёсць у людзях, оно вот в простых рэчах проявляецца. Сёння мне давялося размаўляць з супрацоўнікамі электрасетак, якія чамусьці адключылі па нейкіх прычынах у доме электрычнасць і інтэрнэт адпаведна. На пытанне яны адказваюць так. Так сегодня же 25 сакавіка, сегодня же свято, всюду будут отключать интернет. Так что вы не хвалюйтесь, и вы шмат не згубили. Просто звичайно працівники не ведають, що відбувається в Україні, що відбувається свято, і як воно проходить тут у нас у Білорусі. Тому ось така вот атмосфера, нібито яна вонкова нічого ніяк себе не проявляє, але внутрі ось гэты жаданне вот вызвалення, жаданне вот гэтага святкавання, пратэсту гэтага, яно нікуди не знікло. Ну, я спадзяюся, што сёння яшчэ мы гэта побачым, і сёння вечар не заканчваецца, таму, я спадзяюся, наступным разам раскажу нешта іншае. Дзякуй вялікі, Галіна, за гэты каментар з вуліцаў нашай сталіцы. Дзякуй за тое, што сочыш за развіццём падзеяў. Дарэчы, пра гукавыя сігналы у нас ёсць відэа. Давайте паглядзім. Калегі з парталу Тутбай змаглі ў раёне Немігі зняць відэаролік. Давайте паслухаем, як там адбывалася гэтая акцыя, якая была запланавана на 18:30. Падай гукавы сігнал. Як бачым, вось чуем сігналы гукавыя. Хочу толькі нагадаць, што у новых правілах уведзена дадатковая адказнасць за падачу гукавых сігналаў. Уявіце сабе, наколькі зараз небяспечна тым жа кіроўцам, напрыклад, падаваць такі гукавы сігнал. Вядома, што сёння ўжо было затрыманне адно за такую падачу гукавога сігнала. Кіроўцу даставілі для разбіральніцтва нават у пастарунак міліцыі. То бок цяпер націснуць на сігнал раней, калі гэта было неабгрунтавана, можна было там штраф атрымаць, нават маглі проста адпусціць з папярэджаннем. Цяпер вас дастаўляюць у пастарунак. Маўляў, гэта далучэнне да палітычнай акцыі. Вось так гукавыя сігналы ў машынах сталіся часткаю вялікай палітыкі. Абсурд. Ды і толькі. Не ведаю яшчэ, як можна гэта пракаментаваць. Ну, але не гледзячы на гэта, вось толькі што мы назіралі такую акцыю з гудкамі на Немізе. Была сёння таксама акцыя на вуліцы Леніна кіроўцаў. І праспект Незалежнасці гудзеў. Дарэчы, праспект Незалежнасці перакрыты ў напрамку
станцыі метро Акадэмія навук, і на Акадэміі навук таксама шмат спецтэхнікі, якая пільнуе гэты участак, гэтую адлегласць. Мы маем відэо таксама, як у цэнтры Менску мужчына уцякае ад людзей у форме, як бусы пад'язджаюць. Відавочна, што яго палічылі удзельнікам акцыі. Давайте паглядзім гэтае відэо. Вось гэта відэа ад калегаў з парталу Тутбай, таксама ім дасылаюць чытачы. Ну, а наши чытачы паведамляюць, што на Акадэміі навук у Менску міліцыянты спынялі дзяўчыны і прасілі паказаць мабільныя тэлефоны, змест мабільных тэлефонаў. Я так разумею, магчыма, тэлеграм-каналы, на якія падпісаныя дзяўчыны. Ну, вось такім чынам выяўляюць тых грамадзянаў, якія так бы мовіць, супраць рэжыму Лукашэнкі. Так, тым часам больш і больш відэа даходзіць з гэтай акцыі 18:30 гукавым сігналам. Яшчэ раз чытачы даслалі гэтым разам нашай Ніве, выданню «Наша Ніва». Давайте паслухаем, як там сігналілі. Ну, вось так. Чутно, што ўсё ж такі хтосьці ведаў пра гэтую акцыю, ведала шмат людзей, таму што я, напрыклад, пабачыў паведамленне пра тое, што яна адбудзецца літаральна, можа, за паўгадзіны да таго, як была 18:30. То бок людзі недзе дамовіліся і цэнтралізавана зладзілі гэтую акцыю. Або людзі ў інфармацыйнай прасторы ўвесь час жывуць і ўвесь час... Больш, чым мы нават з табой, Юля, так. Тым часам можам злучыцца з нашым карэспандэнтам з менскіх вуліцаў. Станіслав Вашкевіч. Стасю, вітаем цябе са святам вялікім. Распавядзі, калі ласка, дзе ты і што бачыш? Вітаю. Я знаходжуся ў цэнтры Менску, і тут па ўсёй шырыні праспекту прыблізна гадзіну таму па перпендыкулярных вуліцах прылягаючых было шмат бусаў і шмат аўтазакаў. А в шмат дзе ў якіх дварах стаялі бобікі, хадзілі патрулі, літаральна там праз кожныя 200-300 метров. Тры аўтазакі стаяла каля плошчы Кубаколаса, а яны зараз з'ехалі, зараз недзе паўгадзіны таму стаяла шмат бусаў, аўтобусаў уздоўж вуліцы Дарашевіча. Нягледзячы на это, на праспекце двойчы я чуў, як пачыналі гудзець. Адзін раз, калі ад'язджалі аўтазакі, а другі раз на перакрыжаванні Чырвонай і праспекта машыны прагудзелі прыблізна хвіліну, пасля чаго загудзела мігалка ззаду, но это апынулася хуткая дапамога. Нясна, хто сидзеў у той хуткай дапамозе, і на гэтым гудзенні перапынілася, ну, але стаяла колона машины, якая пагудзела недзе хвіліну другі раз з таго, што я бачу. А ці назіраў ты, напрыклад, што такія акцыі з гудкамі неяк пільнавалі міліцыянты, магчыма, здымалі гэтыя аўтамабілі, нумары іх спрабавалі здымаць на відэакамеры? Ну, тут на кожным перакрыжаванні стаяць даішнікі, і раней было нашмат больш патрулёў, чым зараз мы чуем, як гудзяць машыны на праспекце. Некаторыя людзі мінакі махаюць у адказ, але калі пачынаецца рух і, магчыма, бачаць даішнікаў, то тады гудзяць перастаюць. Ну, спарадычна такое ўзнікае. Каб фотаграфавалі машыны, здымалі, я не бачу, але стаяць ДПСнікі і ім назіраюць за сітуацыяй. Вельмі шмат машынаў ДАІ, раз'язджае страла, але тым не менш, як мы чуем, перыядычна гэта выступае.
Адзінае, што ёсць паведамленні з тэлеграм-каналаў, што цэнтр заблакаваны вось у бок плошчы незалежнасці, заблакавана ўсё, і не могуць туды праехаць аўтамабілі, усіх накіроўваць на іншыя вуліцы. Ці бачыш ты такія канкрэтныя блакады, дзе вось перакрытыя вуліцы і людзей не пускаюць, ствараючы там, не ведаю, штучныя перашкоды? Конкретно я блокадаў не бачу асабіста, але я бачу, што перыядычна вельмі густая плынь машынаў радзее, што верагодна сведчыць пра тое, што в нейкім месцы крыху далей ад цэнтру іх блакуюць. Відавочна нашмат радзейшы, чым паўгадзіны таму, плынь машын ад з боку ўсходу да цэнтра, у другі бок стаіць затор. Былі паведамленні ў тым ліку пра тое, што сёння спецыяльна змянялі пад тое, каб разгрузіць цэнтр Менску прынцып працы светлафораў. Таксама стаяць даішнікі, якія ў ручным рэжыме рэгулююць, каб хутчэй з'язджалі аўтамабілі, каб не рабіліся пэўныя заторы, бо гэта стварае, вядома, людзям у пагонах і форме перашкоды да таго, каб хутка перасоўвацца па Менску. Стасю, дзякуй вялікі за гэты каментар. Так, калі ласка. Апрача машынаў, што ходзіць даволі істотная колькасць людзей, не арганізавана, але мінакі адзін аднаму махаюць двума пальцамі, і бачна, што па вуліцах шмат ходзіць мінакоў не проста так. Дзякуй вялікі за тое, што сочыш за гэтым усім. Спадзяюся, яшчэ будзем злучацца і зможам даведацца пра тое, як праходзіць сённяшні вечар, вечар Дня волі 103-х угодкаў паўстання Беларускай Народнай Рэспублікі. А тым часам дзякуй, Стасю, а тым часам заклікаю нашых гледачоў паглядзець яшчэ адное відэа, ўжо знятае з машыны, пра тое, як адбывалася гэтая гучная акцыя о 18:30. Калі ласка. І зноў паведамляюць пра чарговыя затрыманні ў цэнтры сталіцы. Каля 45 асобаў праваабарончы цэнтр «Вясна» ў гэтыя спісы змясціў. І вядома таксама пра ператрусы, пра допыты ў следчым камітэце, якія сёння таксама адбыліся. У нас ёсць відэа чарговага затрымання. Жанчыну сталага веку вядуць. Адразу давайте паглядзім, адразу 5 міліцыянтаў, 4, прабачце. Ну, сапраўды, каб адну, а вось я бачу, пенсіянерка ідзе яшчэ з нейкай іншай жанчынай, каб 2 жанчынаў весці, то трэба 4 міліцыянты. Ось такія у нас доблесныя супрацоўнікі ў пагонах. Бачна, што іх трэба вельмі шмат на одну асобу. Тым часам яшчэ адзін невялічкі марш на праспекце Дзяржынскага. Давайте паглядзім гэтае відэа. Все ж таки выходзяць маленечкія групы людзей каля метро, бачым, праходзяцца са сцягамі. Сапраўды, цяпер гэта выглядае як вельмі адважная акцыя, нягледзячы на тое, што яны не шматлюдныя, але наважацца выйсці нават вось дзясяткам асобаў, да яшчэ і са сцягамі. Зараз гэта, канешне, сапраўдны подзвіг. Так, і можна практычна гэта прыраўніваецца да таго, што ты трапіш на сотні. Ну, а ўлады тым часам працягваюць перакрываць галоўныя магістралі гораду. Вось праспект Пераможцаў у кірунку да цэнтра ў Менску таксама перакрылі, а на Кастрычніцкай плошчы збіраюцца невялікія групы, але таксама людзей. Ну так, і яшчэ одно відэа затрымання у тэлеграм-канале «Матолька, памажы». Калі ласка, давайте паглядзім. Затрымалі дзяўчыну каля цырка. І вось гэтыя кадры вашай увазе.
У бок Кастрычніцкай толькі што я сказала, што збіраюцца людзі. Нашыя карэспандэнты перадаюць, што ажно 5 міліцэйскіх бусаў едуць у бок Кастрычніцкай плошчы. Вядома, будуць затрыманні. Прабачце, калі ласка, не паспелі вам паказаць відэа самого затрымання. Давайте яшчэ раз паглядзім. Таму што менавіта калі мінае гэты бусік, бачна, што дзяўчына ішла у чырвонай белых вопратцы, і менавіта таму да яе падыходзяць міліцыянты, вось так хапаюць пад рукі і зацягваюць у бусік. Такім чынам у шэрагу каналаў паведамляюць, што ў Менску перакрылі праспекты незалежнасці пераможцаў. Вядома, што таксама Кастрычніцкая перакрытая плошча. Ну і такім чынам перакрываюць дарожны рух, перашкаджаюць таксама збірацца людзям. Вядома пра 45, прынамсі 45 затрыманняў па версіі праваабарончага цэнтра «Вясна». У нас ёсць фотаздымак таго, як перакрыты праспект пераможцаў стаяць. Вось тое, што Станіслав Вашкевіч, наш карэспандэнт, казаў, што не бачыў. Вось, калі ласка, фотасведчанне таго, як перакрываюцца вуліцы адмыслова для таго, каб людзі не блакавалі, ці машыны таксама не блакавалі падыходы ў цэнтр. Вядома, што гэта у першую чаргу менавіта гэта перашкаджае беларусам, жыхарам сталіцы, а не нейкія шэсці, як вельмі любяць сказаць пазней улады горада, што мітынгі, розныя вашыя святы перашкаджаюць звычайным беларусам жыць. Вось бачым вельмі нешматлікія акцыі, людзей выходзяць усяго дзясяткі. Вядома, што яны нікому не можуць перашкаджаць, не могуць. Перашкоды робяць самыя прадстаўнікі гэтых уладаў і людзі ў форме і ў пагонах. Абавязкова працягнем і далей сачыць за тым, як будзе развівацца сітуацыя ў Беларусі і гарадах, але таксама сёння дзень, калі мы слухаем віншаванне. І оперная спявачка Маргарыта Ляўчук, яна спявае разам з блогерам Андрэем Павуком сатырычныя песні пра дыктатуру. Таксама яны запісалі разам сумеснае віншаванне, і вашай увазе віншаванне ў выглядзе песні. Патриотический дуэт «Красная зелень» поздравляет всех белорусов с Днем воли. В Гаагу поезд по весне отправится, Лука поедет, а ОМОН останется. Стена кирпичная, менты вокзальные, я батьки нервные, я батьки нервные, я батьки нервные, я батьки нервные, глаза печальные. Начнут допрашивать лицо сипящее про его прошлое и настоящее. Наврод Стрыкорова, не удивляйтесь, брахаў багата нам, брахаў багата нам, брахаў багата нам, брахаў багата нам, цяпер пусть кается. Дадут заслуженно ему пожизненно, и это очень даже будет жизненно. Няхай сядзіць сабе и удивляется, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы таки свергаются. В Гаагу поезд по весне отправился, народец бедный от Луки позбавился, и стены рухнули, вина доказана, а судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, менты наказаны. Як табе, Юля, песня? Мне цяжка нават атрымацца ад смеху, таму што вельмі бліскуча увогуле гэты дуэт апошнім часам так радуе, а іх некаторыя кампазіцыі трапляюць у тренды беларускага ютуба. Я быў здзіўлены, таму што ўвогуле прабіцца кліпу такому простенькому, вось такому дуэтнаму вельмі цяжка ў тренды, а тут, калі ласка. Так, сапраўды, іскрамётны гумар, апалітыцца той сітуацыі, якая цяпер у Беларусі. Адзінае, што, на жаль, абодва, і Маргарыта, і Андрэй былі вымушаны з'ехаць з Беларусі, знаходзяцца зараз яны ў Вільні, ў Літве. Па вядомых прычынах Андрэй Павук калісьці быў пагромцам проста свайго паселішча, дзе ён жыў, Рудабелка, там у яго блог выходзіў,
выходзіў, мясцовыя ўсе чыноўнікі ад яго хаваліся ад ягонай камеры. Ну вось выжылі з роднага ягонага паселішча. На жаль, цяпер мусіць ён рабіць сваю сатыру за межы Беларусі. Тым часам у нас у тэлеграм-канале Белсат, на які заклікаю вас падпісвацца, з'явілася чарговае відэо таго, як аўтамабілісты далучаюцца да гучнай акцыі о 18:30. Не ведаю, як яе яшчэ па-іншаму называць. Давайте паслухаем. Вось так сігналілі машыны, а дарэчы... Плошча перамогі тут фігаравала ў гэтым відэа. Па апошняй інфармацыі і яе ўжо перакрылі сілавікі, каб не даць машынам там сабрацца і пагучаць, гучна выказаць сваю нязгоду. Так, а наши коллеги тым часам падрыхтавалі цэлы нарэзку такіх відэо таго, як сёння праходзіла гэтая акцыя сігналаў. Можам зараз вам яе паказаць. Давайте атрымаем асалоду ад гукавых сігналаў у падтрымку Дня волі. У вас прыходзіць паведамленне, прабачка, ласка, Юля, прыходзіць паведамленне пра тое, што ў раёне Акадэміі навук перакрылі поўнасцю рух транспарта, у выніку чаго з'явілася вялікі корак з'явіўся. І таксама вядома, што праводзяцца затрыманні нават тых кіроўцаў, якія сігналілі, блакуюць вуліцы бусамі. У нас ёсць відэа з каналу «Матолька, дапамажы». Калі ласка, вось давайте паглядзім. Тут на прыбліжэнні бачна, як... Бачыце, перакрытая вуліца, гэта плошча Перамогі, бачна гэтае месца. Вось машыны выязджаюць, у бусы запіхваюць нейкіх людзей. Відавочна, такім чынам заблакаваныя былі машыны кіроўцаў, якія сігналілі. Ну і працягваючы нагадваць пра тыя адцінкі дарогі, якія перакрыты, то гэта праспект Незалежнасці ад цырка да плошчы Перамогі і праспект пераможцаў ад стэлы Мінск горад-герой да вуліцы Леніна. Нават Незалежнасці папраўлюся да Акадэміі навук у бок цэнтру. Вось такі вялікі адцінак праспекту перакрыты на дадзены момант. І затрыманні так працягваюцца. Праваабаронцы налічылі толькі 20 затрыманняў у сталіцы, а агулам 45 чалавек. Праваабарончы цэнтр «Вясна» па ўсёй Беларусі налічылі столькі затрыманых асобаў. Вядома, што ў Гомлі затрыманыя Ілля Міронаў і Ігар Краўченка, гэта актывісты. І вось апошні з іх, Ігар, ён адседзеў ажно месяц за фотаздымак з чырвона-белым сцягам.
Яшчэ што вельмі істотна сёння з беларусамі салідарызуецца ўвесь свет, вельмі шмат у якіх краінах праходзяць акцыі, прысвечаныя беларускаму дню волі, вельмі шмат было віншаванняў, пачынаючы ад суседніх краінаў і скончыўшы нават дзярждэпам ЗША, які хіба ўпершыню вось афіцыйна запісаў відэазварот і павіншаваў. Тым часам у Брусэлі еўрадэпутаты адмыслова вывесілі белы сцяг у Еўрапарламенце. У Беларусі за яго могуць пасадзіць, а у свабоднай Еўропе, калі ласка, паглядзіце гэтае відэа, як это прыгожа выглядала. Яны апусцілі велічэзны чырвона-белы сцяг, пасля чаго выйшлі да беларусаў Бельгіі, да дыяспары беларускай у Бельгіі і далучыліся да святкавання Дня волі разам з беларусамі. Вось такая салідарнасць ад прадстаўнікоў вольнай Еўропы, ад еўрапейскіх палітыкаў. Заўжды прыемна чуць словы падтрымкі з-за мяжы, а асабліва ад палітыкаў. Ну, тым не менш, пра затрыманне мы ўжо вам распавядалі пра то, што затрымліваюць тых, хто мае або сцягі, або ідзе ў калоне, або апрануты ў белыя чырвоныя колеры, але таксама былі выпадкі затрымання рыварыста папросту і затрымліваюць з невядомых прычынаў. Паведамляе Радыё Свабода, каля ГУМу затрымалі з невядомых прычынаў таксама чалавек. Мотацыкліста затрымліваюць кіроўцаў аўтамабіляў, якія сігналяць. Вельмі гэта ўсё непрыемна, што азмрочвае вось гэты святочны настрой сённяшні, плюс ранішнія ператрусы, затрыманні нашых калегаў з Белсату. Але ёсць вось і такія маленькія пазітыўныя акцыі, якія дадаюць добрага гэтага і пазітыўнага настрою. У маскоўскім раёне Менска некалькі дзясяткаў асобаў прайшліся шэсцем. Вось відэа вашай увазе, як гэта адбывалася. Усё больш проста надыходзіць гэтых відэасведчанняў. Вядома, што не так проста сабраць гэта ўсё адначасна і пабываць нават нашым карэспандэнтам адначасова ва ўсіх кропках сталіцы. Таму паказваем гэта вам усё па чарзе. Гэтым разам відэа ад тэлеграм-канала «Беламова». Вось паглядзіце, як выглядала гэтая акцыя. Сапраўды дзясятак маладых асобаў з чырвона-белымі сцягамі ідуць. Заўважылі таксама марш у мікрараёне Малінаўка. Дарэчы, гэта таксама маскоўскі раён. І вось не ведаю, ці не той самы гэта марш, які мы цяпер назіраем на нашых экранах. Спадарства, вы таксама можете дасылаць нам свае відэа і фотаздымкі у наш тэлеграм-канал. Мы пакажам іх у нашым эфіры. Так, калі у вас ёсць магчымасць, ці вы знаходзіцеся недзе на месцы падзеяў, здыміце, калі ласка, відэо, зайдзіце ў тэлеграм-канал Белсату, націсніце на наш значок, там з'явіцца спасылачка на наш Белсат-бот, куды можна адпраўляць інфармацыю, паведамленне, і нашыя калегі будуць замяшчаць гэтую інфармацыю ў нас у тэлеграм-канале. А таксама заклікаю на яго падпісвацца, таму што менавіта там хіба што ў самай зручнай форме сабраная максімальная колькасць карыснай інфармацыі пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Не столькі пра пратэсты, але пра ўсе падзеі эканамічныя, сацыяльныя, таксама іншыя. І таксама вясёлыя і здымкі, і відэа. Мы стараемся аператыўна заўсёды даносіць інфармацыю да нашых чытачоў. Адзначалі гаспадарства ўжо, што сённяшні дзень спецыфічны дзень для незалежных журналістаў, для актывістаў, якіх пільнуюць ад самай раніцы пад дамамі, пад кватэрамі сілавікі, вот такім чынам перашкаджаючы ім журналістам выйсці на працу, актывістам магчыма прыняць удзел у нейкім пратэсце, але таксама ёсць група актыўных грамадзянаў, якія зазнаюць ціск. Гэта стачачныя камітэты. І вось прынамсі стачачны камітэт «Нафтан». Туды накіраваліся ў Наваполацк нашы журналісты і даведаліся з першых вуснаў, як жывуць актыўныя працаўнікі «Нафтану» у Беларусі, тыя, хто не з'ехаў і жыве цяпер у сённяшняй Беларусі. Стачачны камітэт «Нафтану» жыве пад бясконцым ціскам. За імі назіраюць, ледзь не кожны праходзіць пакуль што сведкам па той ці іншай адміністратыўнай ці нават крымінальнай справе. У маленькім пакоі сабраліся практычна ўсе стачкамоўцы. Людзі распавялі, што падштурхнула іх да забастоўкі. То, что творилось до выборов, когда проходила предвыборная кампания, сами выборы,
Ну и 9-10 вообще было жесть. И у нас здесь в городе тоже хватало и взрывов гранат, и разгоны мирных людей, которые пришли просто, так сказать, узнать результаты выборов. Моим триггером для ухода в стачку стало обращение Федерации профсоюзов, считается это письмом от простых граждан, от простых работников, но оно было инициировано Федерацией профсоюзов, направленное против санкций. То есть якобы рабочие, простые, пишут в Евросоюз с просьбой отменить санкции. Причем ни на ком из нас санкций не было, мы все знаем, на ком эти санкции. То, с каким жаром и как активно наниматель подхватил эту идею, и как он давил на людей, на простых работников, как заставляли подписывать это письмо. Где-то с начала 11 августа, когда я видела абсолютно мирных людей, от мала до велика в городе, и как их били, как били стариков. Для меня, когда... Ну, не терплю насилия вообще. И когда бьют стариков, молодежь, тягают за руки, за ноги, запихивают в эти автозаки. Ну, даже сейчас я испытываю, дрожь как бы. Новополацкі нафтан адзін з двух беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў. Ён дае працу дзясятку тысячаў чалавек, аднак за апошнія 5 год чысты прыбытак такога важнага прадпрыемства не перавысіў і 5 мільёнаў долараў. Аналагічныя НПЗ ў суседніх краінах даюць вынікі ў сотні мільёнаў. 21 жніўня больш за 3000 рабочых выступілі за адстаўку Лукашэнкі і прыгразілі праз тыдзень распачаць страйк, калі гэтага не адбудзецца. Сёння ў стачкамі толькі 37 асобаў. Двое на агул не з нафтану, адзін чыгуначнік і працаўніца мясцовага хімвалакно. Простые люди, у них, конечно же, настолько они загнаны в кредиты, в мизерные зарплаты. Ну, я считаю, это мизерные зарплаты для вредного предприятия. Первый список вредности у нас. И у нас рынок сбыта приличный. Зарплаты у нас маленькие. Ну, люди боятся. Семьи, дети, а в основном женщины на предприятии работают. Да, страшно. И страшно и сейчас. Но еще страшнее, когда думаешь о том, что нашим детям жить в этом обществе, которое гайки закручиваются каждый день. Увеличение штрафов до каких-то непонятных размеров, до стоимости автомобиля, штраф за то, что человек вышел просто на улицу с флагом. Тым, хто вырашаецца далучыцца да забастоўкі, стачка можа прапанаваць перадусім маральнае падтрыманне. Бастуючых падтрымлівае і шэраг фондаў салідарнасці. Плюс яны атрымліваюць дапамогу ад дзясяткаў неабыякавых людзей. А з боку ўладаў? Наверное, практически всех. Приглашали в прокуратуру на беседу, приглашали в КВД, пока мы как бы свидетели по всевозможным уголовным делам. Патрабаванні стачкамаўцаў практычна не змяніліся са жніўня. Отмена результаты выборов, отставка ЦИКа, прекращение насилия над людьми и освобождение всех политических заключенных. И еще, наверное, возбуждение уголовных дел против тех, кто избивал народ, насиловал народ. Те факты, которые, в принципе, известны и доказаны. 7 месяцаў мінула ад абяцанай тысячамі работнікаў забастоўкі. Адзінкі адкрыта далучыліся да стачкаму пасля так званага народнага ультыматуму Святланы Ціхановскай 26 кастрычніка. Аднак стачкамаўцы не лічаць працу апозіцыйных лідараў няўдалай. Если смотреть, что сделала сейчас Светлана Георгиевна, со сколькими лидерами, мировыми лидерами она встретилась, за последнее, так сказать, вот это время, то, по-моему, здесь вывод напрашивается сам собой. Она постоянно в работе что-то делает. И ее работа, в принципе, я считаю, что видна. Что может, она делает. Стачкам падтрымлівае абвешчанае Святлана Ціхановская онлайн-галасаванне за прымушэнне рэжыму да перамоваў. Адзінае, падкрэсліваюць рабочыя, усе захады барацьбы добрыя, пакуль яны мірныя. Ось так стачкам нафтану працуе. Вельмі, канешне, сумна, што прыходзіцца людзям, якія патрабуюць нейкія паляпшэнні ўвогуле ўмоваў, што ім прыходзіцца сустракацца вось з такім ціскам. Тым часам вяртаемся ў сталіцу. Так, што адбываецца? Працягваем сачыць за сітуацыяй у сталіцы і ў рэгіёнах спадарства. І адбываецца затрыманні і кропкавыя, і не зусім кропкавыя. Каля 20 асобаў затрымалі на мосце праз Свіслач на вуліцы Янкі Купалы. Усіх іх пасадзілі
у аўтазак, і таксама вядома, што жоўтыя бусы з амапам пільнуюць чабурэчную на вуліцы Валадарскага ў Менску, вядомы будынак, у якім прымалі трэцюю устаўную грамату. Так, таксама на Кастрычніцкай плошчы затрымалі хлопца, таксама паведамляецца у тэлеграм-канале нехты паведамляюць пра тое, што затрымалі пару мужчыну жанчыну на акадэміі навук. А вось у тэлеграм-канале Матолька Help кажуць, што дагэтуль на Леніна гудуць аўтамабілі. Ну, ці гэта так, ці не так, зараз будзем даведавацца ад нашай карэспандэнткі Галіны Абакунчык, яна з намі на сувязі. Вось мы бачым жывую карцінку з вуліцы ў Менска. Галіна, калі ласка, распавядзі, што ты бачыла, пакуль мы тут вялі студыю, што ты за гэты час змагла ў сталіцы пабачыць? Галіна, вітаем цябе, ты нас чуеш? Вітаю вас яшчэ раз віншую са святам і скажу толькі тое, што вось гэты святочны настрой, незважаючы на тое, што это святкаванне чарговы раз адбываецца пад татальным кантролем, настрой людзей гэта не змяншае. Вельмі шмат людзей шпацыруе, прагульваецца, таксама гучаць вот гэтыя сігналы, якія абвешчаны як флешмоб, даўно ўжо не абвешчаны, але тым не менш адбываюцца ў гэтыя хвіліны. Ну это незважаючы на тое, што, як я ўжо казала, ад рання літаральна увесь год кантраляваны спецтэхнікай, спецслужбамі, патрулямі, і яны спыняюць людзей з чырвона-белымі колерамі, таксама спыняюць аўтамабілі з іншагароднімі нумарамі, і вельмі шмат спецтэхнікі сканцэнтравана ў такіх знакавых месцах, як заўжды, это Кастрычніцкая, Незалежнасці, каля адміністрацыі. Тым не менш, вот эта атмасфера все ж таки святочная і незвычайная, яна застаецца ў людзях. Людзі размаўляюць у аўтобусах пра тое, што яны бачаць вакол сябе. Людзі размаўляюць па тэлефонах. З іншых гарадоў людзі таксама збіраюцца на гэтыя вулічныя маршы, на святкаванні такія, хоць і ўмоўныя святкаванні, но тым не менш людзі все роўна збіраюцца. Ведаюць пра гэта простыя людзі, простыя работнікі. Сёння мне давялося пра гэта персанальна пачуць ад людзей, што сёння 25 сакавіка. І хоць вонкава не вельмі гэта бачна, але па сутнасці гэты настрой і тое, што незвычайная сітуацыя ў краіне, што яна і святочная, і адначасна вельмі жорстка кантралявана, яна застаецца ў людзях. Людзі гэта добра ведаюць, і вот гэтае пачуццё, яно тут проста у паветра вітае. Галіна, дзякуй вялікі за гэты каментар. Так, Станіслав Вашкевіч нам ужо казаў раней, што людзі перадаюць адзін аднаму гэты сігнал Вікторыя, вельмі небяспечна выходзіць у нейкіх палітычных колерах, хаця гэта абсалютна нейкі нонсенс, я кажу, палітычныя колеры, што это такое? Бел-чырвоныя вопратцы, мы бачылі затрыманне дзяўчыны таксама ў чырвона-белым, таму людзі проста шпацыруюць так, як ёсць у сваёй звычайнай вопратцы і часамі паказваюць знак Вікторыя адзін аднаму, каб проста ідэнтыфікаваць сябе, што яны таксама выйшлі адзначыць гэты дзень волі. Тым часам ёсць відэа на партале Тутбай, чытач гэтага сайту даслаў відэа затрымання на Кастрычніцкай. Давайте паглядзім, у аўтазакі пакуюць людзей, казалі, што некалькі асобаў было затрыманых. Раней мы бачылі фотаздымкі, як аднаго хлопца затрымалі, але тут відавочна, што асобаў значна большых заводзяць у аўтазакі. Нават паспрабую палічыць, аднаго завялі і каля 5 асобаў хіба што заходзяць у аўтазак затрыманыя. Хаця як іх ідэнтыфікуюць, як разумеюць, што гэтыя людзі ўдзельнічаюць у нейкай акцыі ці пікетуюць, мне невядома. Можа, аднаму Богу толькі вядома, як гэтыя людзі ў форме ўвогуле у такой сітуацыі разбіраюцца. Бачылі раней таксама відэа з-пад акадэміі навук, дзе затрымліваюць маладую пару. Там таксама людзі ідуць, абсалютна ніякіх лозунгаў, плакатаў, сцягоў, нічога. Хаця нават калі б яны ішлі з лозунгамі, плакатамі і сцягамі, то не разумею, якім чынам гэта мяняе справу і ўвогуле за што можна затрымліваць, калі гэта мірныя абсалютна акцыі, людзі некай агрэсіі не праяўляюць. Затрымліваюць і аўтамабілі, як казала Галіна Абакунчык, з
нумарамі іншых гарадоў, не сталічных, але таксама вядома, што затрымліваюць аўтамабілі з пазнакамі, з такімі як пагоня, напрыклад, на плошчы Куба Коласа, ДАІ затрымала аўтамабіль з пагоню, з налепкаю пагоні на шкле ззаду, на заднім шкле аўтамабіля, і такім чынам вось выяўляюць не сацыяльна, а небяспечных палітычна грамадзянаў у двукусе. Палітычна варожых элементаў, як яны б гэта пэўна хацелі назваць. Ну, а гудзіць увесь Мінск па чарзе ў розных раёнах, тут і там чуем гэтыя акцыі з гудкамі аўтамабіляў. На Пушкінскай таксама затрымалі каля 15 асобаў. Вось так, на жаль, гэта ўсё адбываецца. Людзей затрымліваюць кропкава, нават без аніякіх прыкметаў да таго, што людзі пікетуюць, ідуць, не ведаю, з нейкімі лозунгамі ці сцягамі. Гэта ўсё вельмі прыкра. Вось яшчэ відэа затрыманняў каля цэнтральнага універсаму. Затрымалі журналіста у блакітнай жылетцы Прэса. На дадзены момант невядома, з якога СМІ гэты чалавек, але ось яго пакуюць таксама у бусік. Затрымліваюць журналістаў, таксама не зважаючы на ўзрост жанчын, мужчын. Як бачым, нічога не спыняе проста, і часам незразумела, па якой прыкмеце абіраюць чалавека таго ці іншага для затрымання. Некаторыя апранутыя ў сваю звычайную вопратку, яна не ў белых і не ў чырвоных колерах. Людзі не трымаюць ні плакатаў, ні сцягоў, але у выніку яны апынаюцца затрыманымі, як мы бачылі вось тут. Дзве жанчыны, якія ж пацаравалі папросту па праспекце. І 4 міліцыянты, якія, так, каб затрымаць пенсіянерку, і яшчэ, можа, нейкую такую жанчыну сярэдняга ўзросту спатрэбілася 4 міліцыянты. Вось, дарэчы, гэтае відэа затрымання пары маладой, да якіх падыходзяць міліцыянты, паглядзіце, акружаюць іх і пачынаецца затрыманне. Хаця якая можа быць прычына? І вось ззаду яшчэ падыходзіць. Колькі тут міліцыянтаў? Каля 7 міліцыянтаў на 2 на пару людзей. Прычым дзяўчыну, як бачым, не ведаюць, яна ідзе сама ці не, але мужчыну хапаюць пад рукі і вядуць. Відавочна, што ён не быў згодны з тым, каб прайсці з міліцыянтамі кудысьці, куды яны яго заклікалі прайсці. Магчыма, у яго не было ніякіх падставаў для таго, каб яго затрымліваць. І па ўсім горадзе таксама хаваюцца ціхары, якія сочаць за сітуацыяй, таксама бусы прыпаркаваныя звонку ў дварах. Было вядома, што будынак Чабурэчнай на Валадарскага таксама ачэплена жоўтымі бусамі з сілавікамі. І гэта тое месца, куды кожны дзень волі хіба жыхары сталіцы прыходзілі адзначыць гэтае свята ў знакавым будынку, дзе прымалі 3-ю ўставную грамату. І памятаю, было абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка, адкуль пачалося гэтае свята. Так, і памятаю, што былі такія гады, калі Чабурэчную адмыслова зачынялі па тэхнічных прычынах, на рамонт, на штосьці такое, каб проста не даць людзям там сабрацца. І вось яшчэ відэа затрыманняў, калі ласка надыходзяць, паглядзіце, зноў людзі ў форме і без формы нейкай, хапаюць людзей, вядуць іх у бусах. Можна, дарэчы, з гэтага відэа выразна бачна, як Менск сёння пераўтварыўся. Па сутнасці, на кожным скрыжаванні стаяць вось гэтыя міліцыянты. Менск пераўтварыўся ў, хіба міліцэйскую сталіцу свету, дзе колькасць міліцыянтаў, якая прыпадае на аднаго жыхара, які ідзе на вуліцах, проста астранамічная нейкая. Нам, дарэчы, гледачы пішуць, што ж мы такія сумныя сёння ў свята. Ну так, напэўна, рэагуем на затрыманне, на то, што сёння людзям не далі спакойна, проста вось некаторым нават прайсціся па праспекце, як бачым. А я заўважыў, што мы ўзнёслымі галасамі кажам пра тое, што пазітыўна адбываецца ў Беларусі, таксама пра вось гэтыя музычныя падарункі. Але, канешне, немагчыма вясёлым голасам каментаваць тое, што бачыш вось гэтае затрыманне абсалютна бессэнсоўнае, беспадстаўныя. Гэта немагчыма каментаваць вясёлым голасам. Але вось крыху вясёлага. У цэнтры горадня на вуліцы Савецкай збіраюцца людзі.
Яны сядзяць на лаўках або стаяць. Заўважаны кіраўнік гарадзенскага АМАПу Віктор Краўцевіч. Ён апрануты не ў форму, а ў цывільную вопратку, паведамляюць нашыя гарадзенскія карэспандэнты. Ну вось, збіраюцца не толькі ў Менску, што даволі пазітыўна. І 45 чалавек, нагадаю, як мінімум, паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» былі сёння затрыманыя. Затрыманні ўвесь час працягваюцца, і гэты спіс будзе аднаўляцца. І вось відэо, калі ласка, яшчэ аднаго затрымання, як дзяўчыну затрымліваюць каля цырку. Давайте паглядзім. Вось, і таксама сажаюць у бус. Хіба не цырк, а раён ГУМу. Раён ГУМу. Ну, хіба так было напісана ў тэлеграм-канале, таму я так прачытаў. Вось. І яшчэ, што хочацца сказаць, што вось мы з табой, Юля, карыстаемся ўвесь час сёння самымі сучаснымі тэхналогіямі, тэлеграмамі, каб расказваць пра тое, што адбываецца на вуліцах Беларусі. Але не менш эфектыўнай у такіх умовах з'яўляецца і вельмі старая тэхніка. Гэта перадача ўлётак, проста друк на нейкіх картках, распаўсюд інфармацыі сярод суседзяў, сярод людзей. Проста вось так, як гэта раней рабілі на газетах, лістоўках, нейкіх такіх рэчах. Гэта ўсё было папулярна ў камуністычныя часы ў Еўропе. Вельмі шмат хто гэтым займаўся. Менавіта так перадавалася інфармацыя. Магло б здавацца, што гэта вельмі архаічна, і сёння ўжо абсалютна нікому не патрэбна. Калі ёсць тэлеграм, то навошта вось гэта? Але не ўсе карыстаюцца самымі сучаснымі тэхналогіямі. Менавіта з дапамогай вось такіх лістовак можна даходзіць да людзей, якія не карыстаюцца інтэрнэтам, увогуле нейкімі сучаснымі камунікатарамі. І да іх даносіць таксама усю тую інфармацыю пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. І наша калега Алена Дубовік сустрэлася з беларусамі, якія займаюцца сёння вось такой самвыдатаўскай, як это называецца, дзейнасцю, якія распаўсюджваюць і друкуюць лістоўкі, пагаварыла з імі. Гэта вельмі эксклюзіўны і унікальны рэпартаж. Адзінае, што ўсе, хто займаецца гэтым, вядома, хаваюць свае твары і не раскрываюць сваёй асобы. Я думаю, што вы разумееце, чаму. Давайте паглядзім гэта абсалютна эксклюзіўны рэпартаж. Вашай увазе зараз. Новы беларускі самвыдат пачаў з'яўляцца яшчэ ў жніўні, у першыя тыдні пасля выбараў. Цяпер такія газеты сустракаюцца амаль у кожным буйным горадзе, але ўся гэта дзейнасць падпольная. Увесь працэс ад вёрсткі да трапляння самвыдату ў паштовую скрыню засакрэчаны, але ў нас атрымалася паразмаўляць з аўтарамі і распаўсюднікамі шэрагу выданняў. Это совсем небезопасно, это очень уголовно наказуемо в данный момент и влечет за собой арест как минимум 15 суток, но если докажут, то еще больше, еще и уголовку припишут. Все боятся. Мне кажется, нет такого человека, который не боится. Даже, я думаю, те, которые за Лукашенко, они тоже в какой-то части боятся. Ці вы спрабуеце вас знайсці сілавікі? Ці нейкім чынам вам перекрыть дыхание? Изредка попадаются наши распространители. Редко, но иногда попадаются. А наша редакция, нас несколько человек, наша редакция не имеет офиса в физическом смысле. Наш офис – это Telegram. Сёння ў Беларусі з рознай перыядычнасцю выходзіць каля 16 самавольных выданняў. Гэта і газеты менскіх раёнаў, і часопісы абласных гарадоў. Друкуюць іх як выдаўцы, гэтак і самыя чытачы. Усе нумары рэгулярна збіраюць у адным тэлеграм-канале. Наша газета выходит один раз в неделю. У нас 2 листовки. Они выходят как листовки, чтобы забрасывать в почтовые ящики. Мы начали издавать ее после этих массовых беспорядков, после президентских выборов, и выходит по сей день. Мы распечатываем нашу газету. Примерно экземпляры выходит 100. Если кто-нибудь из других районов тоже распечатывает, тоже у себя закидывает. В день я разношу от 500 до 1200 газет. Я, наверное, около 30 тысяч газет уже разнесла. Оказалось, что я побывала и в доме, где живет Губопик, и в доме, который построен для милиционеров. Очень он пристально на меня смотрел, почитал.
Ну, правда, выкинул, не порвал, выкинул газету. Бальшыня газет выходзіць у Менскую абласных гарадах. Няма сучаснага самвыдату толькі ў Берасці і вельмі мала яго на поўдні Беларусі. Люди якого узросту у основном складаюць вашу аудиторию? Это в основном люди зрелого возраста, пожилого возраста, ну, не только. В основном это люди, которые мало пользуются интернетом или вообще к нему доступа не имеют. Хотелось работать с офлайн аудиторией, чтобы они узнавали новости не только из телевизора, но и из каких-то независимых источников. Мы рассчитываем больше на старшее поколение, которое привыкло читать газеты и которое меньше пользуется интернетом. 99% реагируют адекватно и просят в руки даже: дайте мне, пожалуйста, я почитаю. Вот. Очень-очень мало, которые я вижу, что просто не хотят, не интересуются, выкидывают и все. У жніўні пачалі ціснуць на зарэгістраваныя незалежныя газеты. Дзяржаўныя друкарні спынілі супрацу з выданнямі «Народная воля», «Белгазета», «Свабодныя новасці плюс», «Брестская газета». Не друкуюць слонімская газеты, газеты «Вольная глыбокая». Найстарэйшая беларуская газета «Наша Ніва» не выходзіць у друкаваным выглядзе з 2018 года. Ці зможа хваля сучаснага самвыдату заняць месца прафесійных выданняў? Я бачу вот это нашу Гродзенскую, два, газеты это назвать. Листовка, да, листок газеты это назвать нет. Это просто довольно так радикально, супрать, конечно, и супрать всего того, что бывает, радикально. Писали там, бачно, не журналисты. Паводле Міколы Канановича, асноўнай аўдыторыяй цяперашняга самвыдату могуць быць толькі пенсіянеры, якія прызвычаіліся чытаць менавіта папяровыя газеты. Выжыць без добрага фінансавання ў 21 стагоддзі такім выданням будзе складана. Ёсць такі стэрэатып, што ўсё гэта фінансуецца там польскімі куклаводамі, чэшскімі куклаводамі. Ці маглі б вы распавесці пра гэты бок? Наши газеты финансируются, существуют на частное пожертвование людей. Существуют также возможности получить деньги из каких-то фондов. Частные ли лица, фирмы. Нас никто не финансирует, хотя люди предлагали материальную помощь, но у меня нет затрат на нее. Единственные затраты – это мое личное время. Мы сами распечаткой сейчас не занимаемся. Во время начала протестов, да, я просто приходил в типографию с флешкой, печатал где-то 200 экземпляров. Беларускі самвыдат у найноўшай гісторыі зарадзіўся на пачатку 70-х гадоў. Момант самага актыўнага развіцця прыпаў на 1988-1991 гады. Конечно, это было небяспечна. Калі казаць пра савецкія часы, яшчэ там, нават сярэдзіна 80-х, это было вельмі небяспечна. Было это страшэнныя артыкулы крымінальныя за самвыдат. Чым скончылася выданне тагачаснага самвыдату? З'явіліся звычайныя газеты, атрымалі свабоду. Вот мы згадываем там, напрыклад, тыднёвік літаратуры і мастацтва, дзе друкаваўся, напрыклад, артыкул Пазняка пра курапаты. Да? Эта миссия уже, она сама вычерпала себе. То есть уже далей эту справу понесли нормальные медии. А чаму ўзнік сучасны самвыдат? Первая причина это палітычная, что в этой ситуации трэба данесці нейкія свае думкі, ідэі. Нават хоць ёсць інтэрнэт, але ёсць кола людзей, старэйшага веку, якія не карыстаюцца, не маюць у іх фейсбукі, не ходзяць тэлеграм-каналы, і яны только глядзяць тэлевізор. Гэта праца, это працэсная праца. То есть, калі нельга выходзіць на маршы, то можна друкаваць самвыдатаўскія газеткі. І яшчэ ж уплывае знікненне газет. В этой ситуации, калі нельга выдаваць легальную незалежную газету, то сталі з'яўляцца нелегальныя самвыдаты. За час рыхтавання гэтага матэрыялу распаўсюднікаў адной з самвыдатаўскіх газет затрымалі. Гэта ўжо не ўпершыню. Раней распаўсюднікаў такіх выданняў каралі штрафамі і нават сотнямі. Иду с мыслями, что я должна как можно быстрее разнести газеты, как можно больше разнести газет. Страха уже как такового нет, потому что я уже заработал достаточно себе. Больше я сделаю, меньше я сделаю, я уже все равно. Быстрее хочется донести людям правду. Алена Дубовик, Белсат.
Ну, мы вяртаемся ў сталіцу. Апошнія навіны адтуль. Гэта рух транспарту перакрыты на вуліцы Купалы з боку тэатра оперы і балета па накірунку да праспекта Незалежнасці. А таксама вядома, што рух транспарту перакрыты з Нямігі на Купалы. То бок вось так адсяклі... З Богдановича на Купалу. Адсяклі цэлую вуліцу, адсяклі. І яшчэ вельмі важна, па дадзеных пазбаўленай рэгістрацыі праваабарончага цэнтра «Вясна» па ўсёй краіне затрымана як мінімум 45 асобаў. А мы пераносімся так у Вільню, як і абяцалі вам. Так, Святлана Ціхановская, дзе таксама адзначаецца сёння 103-е угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі. Паглядзіце, калі ласка, беларусы сабраліся пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Вось бачу Франака Вячорку, Святлану Ціхановскую. Ахоўвае паліцыя, не перашкаджае, а ахоўвае. Вось так павінна сябе паводзіць сапраўдная паліцыя, што вельмі сімвалічна паглядзеў паліцыі на какардах пагоня. Ну, просто вось такая сапраўдная, як быццам бы беларуская паліцыя, як бы гэта можна было сказаць, паліцыя здаровага чалавека. Але ж літоўская. Так, Ганна Русінова знаходзіцца, наша карэспандэнтка на месцы падзеяў. Гэта яна паказвае нам гэтую карцінку ўжывую з Вільні. Ганна, прывітанне, са святам цябе. Приехала Светлана Тихановская, якая хоча выступить з віртуальною промовою. Ось як ми бачимо, люди фотографуються з нею. І всі з нетерпінням чекають. Бо да, у гэты час загучить музыка, святочный концерт грає у Вільні, виступають белорусские песни. Ось, як ми бачимо, все фотографуються, у Березівському саді смак, лунає дівчина на білих снігах. Люди йдуть пройти Світлані Тихановської, розмовляють, роблять фотоздимки. Як ми бачимо, Світлана Тихановська стулилася, бачили трохи сльози на її на очах. Ганна, які настрой там цяпер у Вільні на гэтай акцыі? Што кажуць людзі? Якія думкі выказваць? Якія спадзевы, можа быць? Так, як мы ведаем, сёння Дзень волі адзначаецца з самага ранку. Пачаўся з складаннем кветак і знічак на могілках Росы да магілаў братоў Луцкевічаў, заснавальнікаў БНР, а таксама до капліцы Каліновскага. А пасля, як мы ведаем, я так само разом з міністром замежных справ Габріэлем Ландсбергісом наведала могілкі Росы па вянкі да магілу наших суайціднікаў, заснавальнікаў. Мои шановные белорусы, литовцы, сябры белорусы, я віншую вас з этим великим святом, Днем воли. Дякую за віки, що ви долучилися до нас у этот великий день. Я признаюся, що раніше 25-го патріота я не лічила ніякої вельми важної дати. Але у 2020 году все змінилося, бо ми почали писати історію нової Білорусі. 103 роки тому була об'єднана Белорусская Народная Республика. И ДНР – это подмурок нашей незалежности, подмурок нашего огульного дома. И мы зараз протягиваем справу ДНР и протягиваем это вельми важное будовництво. Бо мы будуем краину, где свободу и правду человека будут шановать. Уже больше за 7 месяцев белорусы змагаются за годность и свою свободу. И вельми важно в этот тяжкий час подтримывать один одного не только Беларуси, а и за межами нашей краины. И эта акция солидарности вельми важная, бо яны узмацняют дух белорусов и так само трымаюць Беларусь на парадку дня у других краинах, у іншых краинах. Тому я закликаю вас долучиться
да гэтага марша салідарнасці свабоднай Беларусі, каб разам прайсці пад вялікімі цягамі. Але, калі ласка, не забывайцеся на правілы ў часы пандэміі. Апранайце ваши маски і трымайце дыстанцыю. Яшчэ раз, з днём волі, з гэтым вялікім святам. Жыві Беларусь! Будь ласка, долучайтеся до брани, а брану ми розпочнемо зараз. За Світлана Тихановська, будь ласка, долучайтеся. Дякую. Ну, вось бачым, як Святлана Ціхановская выступила па-беларуску, што здараецца даволі нечаста. І гэта вельмі прыемны момант. Святлана прызналася, што раней не адзначала гэты дзень, але ў 2020 годзе ўсё змянілася. Я думаю, што тут яна на баку большасці беларусаў, якія таксама да 2020 года, магчыма, не адзначалі гэты дзень, а цяпер усё зусім па-іншаму. Я не ведаю, ці чуе нас Ганна, таксама Ганна. Скажы, калі ласка, ці ты чуеш студыю? Так, чую, все добра. Тады, калі можаш, таксама пракаментуй, што зараз будзе адбывацца, распавядзі нашым гледачам, што будзе далей. Вось кароткі выступ Святланы Ціхановскай і што будзе за шэсце нейкае, я так разумею, рыхтуецца. І, магчыма, крэслі колькасць людзей, якая сёння сабралася на гэтую акцыю, бо бачым, што шмат, але нам тут складана ацаніць, наколькі маштабнае шэсце. Камерай складана ацаніць гэта. Так, сапраўды, на акцыі ў Вільні сёння сабралося некалькі сотень чалавек. І зараз, як мы ведаем, пачнецца шэсце з гэтага Бернардзінскага саду да амбасады Беларусі, у якім таксама прыме. А зараз мы бачым, Святлана Ціхановская размаўляе з Вітаўтам Ландсбергісам. Гэта першы кіраўнік незалежнай Літвы. Так. Дакладна, гэта вельмі сімвалічная, вядомая асоба, першы кіраўнік незалежнай Літвы, чалавек, які зрабіў Літву, можна сказаць, вось такой, якая на сёння ёсць. Хто яшчэ з палітыкаў, з вядомых асобаў, магчыма, сёння, таксама з беларускіх, прымае ўдзел у гэтай акцыі, будзе прымаць удзел у шэсце? У сённяшняй акцыі разам з Святланай Ціхановскай міністр замежных спраў Літвы Габрыэль Ландсбергіс усклалі венкі на могілках Росі, дзе пахаваныя нашы заснавальнікі браты Луцкевічы, а таксама да капліцы Каліноўскага. Сёння вельмі шмат палітыкаў літоўскіх прысутнічае на сённяшніх імпрэзах, а таксама мы бачылі і беларускіх дзеячоў, якія таксама вядомыя ў Літве і ў Беларусі. А калі пачнецца сённяшняе шэсце, Святлана Ціхановская прыняла ім удзел, і на шляху ўсяго шэсця людзей будзе суправаджаць святочны салют. А каля самой амбасады удзельнікі запаляць 300 знічаў. Гэта як сімвал салідарнасці з тымі, хто зараз змагаецца ў Беларусі з ахвярамі, якія сталі з людзьмі, якія сталі ахвярамі рэжыму. Ганна, прабач, калі ласка, я для нашых гледачоў невялічкую толькі рэмарачку зраблю. Мы на пачатку нашага стрыму паведамлялі пра затрыманне нашых калегаў берасцейскіх Міланы Харитонова і Алеся Леўчука. Вось толькі што стала вядома, што іх выпусцілі з РАУС, пратаколы не складалі. Дзякуй за гэта, што хоць не складалі пратаколы. Як бачыце, як дзея берасцейская міліцыя, затрымліваюць, каб яны не маглі ніякім чынам паказаць вось тое, што будзе сёння адбывацца ў горадзе над Бугам. А калі прыблізна ўжо вечар наблізіўся, іх проста адпускаюць, ніякай прычыны не падаюць, пратаколаў ніякіх не складаюць. Вось такое сваволе. Прабачце за гэтую рэмарку, але думаю, гэта важная інфармацыя, якая тычылася наших калегаў. Працягвай, калі ласка, Ганна. Так, зараз мы бачым, усе фатаграфуюцца Святланай Ціхановскай, людзей
я бы подлічыла каля 300 сабралося ў берлінскім саге, дзе сёння адбываўся святочны канцэрт, прымеркаваны да свята нашага незалежнасці Дня волі. Вось, і сёння гэта ладзіцца акцыі, ўвогуле, усе гэтыя імпрэзы весь дзень, усё пачыналася зранку, ад складання кветак на могіл Кросель, да магіл заснавальнікаў БНР, Баратоў Луцкевіча і капліцы Каліноўскага. Адтуль рушыў аўтапрабег да Лукішскай плошчы, дзе выступалі ўжо розныя палітыкі літоўскія і беларускія. А вось замежныя палітыкі што жадаюць у гэты дзень сёння нам, беларусам? Усе замежныя палітыкі, асабліва літоўцы, жадаюць беларусам дамагчыся незалежнасці. Яны згадваюць ці часы, калі разам з літоўцамі беларусы згадваюць тое, што беларусы таксама дапамагалі літоўцам аднавіць незалежнасць Літвы ў 18 годзе, бо 1918. Таксама все вельмі чакаюць, каб хутчэй, жадаюць, каб хутчэй Беларусь стала вольнай і незалежнай. І вельмі віншуюць усіх са святам Дня волі. Ганна, не можам пабачыць, што зараз адбываецца, таму што бачым, што затрымалася гэтая калона, павінна было быць 6, але што ў гэтыя секунды вось адбываецца? Бачу, Ахова стаіць і Святлана Ціхановская з кімсьці размаўляе. Можа, ты штосьці нам пралееш святло на гэта? Вечер гэты час Святлана Ціхановская размаўляе з першым кіраўніком незалежнай Літвы, Гаврылісам, Вітаўтасам Ланdsbergisam. Ага, яны далей стаяць, усё бачу, бо чорная кепачка і не зусім было бачна так, што гэта адбываецца. Я так разумею, што фармуецца калона таксама нейкая, так? Хіба што там са сцягамі? Так, фармуецца калона, якая рушыць наперад праз вуліцы Старой Вільні на кірунку амбасады Беларусі, дзе ўсе разам запаляць каля 300 знічаў, як салідарнасць з людзьмі, які змагаюцца ў Беларусі і з тымі, што ахвяраваў. Сімвалізуе гэтая лічба, гэта, магчыма, колькасць палітвязняў, ці што гэта? Так, вось запаляць каля 300 знічаў. А сёння беларусы ўжо былі каля амбасады Беларусі і таксама пісалі пісьма палітзняволеным і рабілі малюнкі. Дарэчы, даволі цікавая інфармацыя. Сёння таксама пэўныя акцыі адбываліся і ў Польшы, і каля беларускіх консульстваў у Беластоку, дакладна пра гэта ведаю, былі вывешаны чырвона-белыя сцягі, так што у даволі такім прыемным антуражы знайшоўся беларускае консульства, апынулася. То бок... Так, хацела бы дадаць яшчэ, што сёння насупраць будынка амбасады беларусы вывесілі 20-метровы сцяг, які вельмі зараз заўважны і бачна, все фотаграфуюцца, і сапраўды гэта ўражвае, наколькі прыгожа можна зрабіць гэта свята. Ганна, прабач, ты, можа, не пачула пытанне. Юля пыталася таксама пра тое, што сімвалізуюць гэтыя 300 знічоў, якія будуць запаленыя вось напрыканцы гэтага 6 каля амбасады. Так, гэтыя 300 знічоў сімвалізуюць тых палітзняволеных, тых людзей, якія зараз змагаюцца за незалежнасць, якія зараз знаходзяцца за кратамі ў Беларусі, якія ахвяравалі ўвогуле тыя людзі, якія ахвяравалі сваім жыццём, свабодай таксама, так, сваім здароўем на карысць нас. Але чаму 300? Вось таксама пытанне, таму што палітвязняў у нашай краіне ўжо так больш за 300, мне здаецца. Ну, зразумела, што это каля 300. На сённяшні дзень, на сённяшні момант, так, то акурат 300. Роўна па гэтай колькасці. Усё тады зразумела становіцца на свае месцы. Калі ласка, калі можа, што працягвай, распавядай, бачу, што калона рушыла. Так, рушыцца калона, і можам таксама падысці да людзей, запытаць, што яны адчуваюць сённяшні дзень. Вось. Добрый дзень, што вы адчуваеце сённяшні дзень? Што для вас гэта свята, дзень его? Это свят, день незалежности, самый настоящий день. Тому я вельмі
счастливая, что я зараз знаходжуся тут, я можу відчути свої символіки і нікого за мною не стариться, я не вельми щаслива. Ось я рада, що всі люди разом, з нами, Світлана разом з нами, мені показує свято. Дякую. Так само сьогодні ми чули шмат музики. Ось Тім Суладзе виступив, виконав пісні на трубі. Що для вас сьогоднішній день значить? Ну, это День воли, сам за себе, назва сама за себе говорить. Ось, я так само, як моя суайчинниця, щасливий, що можу ходити покуль що тут, вольно грати, співати музику, за якою у Мінську бросають за крати. Ось. Сподіваюся, що у короткому часі ми зможемо так само ходити у Білорусі такими ось вольними маршами з нашими президентами, яких ми самі собі вибираємо. Ось. Я хочу толькі дадаць, пакуль маўчыць наш герой, які размаўляе, гэта Тіматы Суладзе, гэта чалавек, які граў на трубе ў Менску, які быў вымушаны з'ехаць. Так, ми бачимо, зараз Литва прийняла вельми шмат білорусів, які були вимушені покинути країну. І він сприяє тому, щоб люди добре могли відчувати себе тут у волі. І всіляким чином допомагають. Бачу у натоўпе вельмі шмат знаёмых твараў і таксама людзей, якія былі нашымі каментатарамі. Вось спадар Тімат таксама неаднаразова быў спікерам у нас у нашых вечаровых выданняў. Я думаю, што нашы гледачы, якія сочаць апошні год за нашымі навінамі, будуць яго ведаць таксама ў твар. Пра яго пісалі ўсе беларускія СМІ. Нават у масцы можна яго пазнаць. Так само я бачу спікера Народної амбасади Білорусі у Литві, Белефокс. Що ви відчуваєте сьогоднішній день увогуле? Що для вас це свято? Мені дуже важко своїми програмі, які ми зараз не можемо знаходитися на президент, на жаль. Ми вимушені притягувати нашу боротьбу відсюди, але ми не втінемося, і ми передаємо вітання усім, що зараз нас глядить. Глядачов Белсат на Білорусі. Я зараз так само в прямому ефірі радіо НЕС. Ось відказую вам на питання, знімаю все це в прямому ефірі. Це вельми цікаво, що ми працюємо разом, так само над освітленням сьогоднішнього маршу. Ну і вельми приємно з подарним президентом пройти під червоно-білим стягом. Дякую велике, Білорусі, Днем волі. Ось як ми бачимо шмат приходять людей, вельми зрушені тим, що Світлана Тихановська так само долучилася до святочного віншування. Ось, поволі колона рушиться у бок амбасади. Люди не відпускають Світлану Тихановську, фотографують, знімають відео з нею, підходять, розмовляють. І шмат прийшло так само людей з дітьми. Шмат червоно-білих стягов. Люди часом скандують «Живе Білорусь». Ми бачимо вельми шмат тих, хто був вимушений покинути Білорусь. У ці часи так само долучилися до сьогоднішнього віншування у Вільні. Ось бачите гэтую калону вялікую, якая рушыла да беларускай амбасады. Вось гэта сапраўдны, можна сказаць, дзень волі ў нармальнай краіне, дзе беларусам ніхто не перашкаджае яго святкаваць, а ва ўласнай краіне, на жаль, усё больш прыходзіць сведчанняў пра тое, што людзей затрымліваюць. Сярод апошняга стала вядома, што затрыманні ў рэгіёнах адбыліся ў Бабруйску, там затрымалі двое мужчын, Сергея Бяляева і Уладзіміра Міхалапа, а таксама дзвюх жанчын, прозвішчы іх невядомыя. І стачкам Беларусь Каля паведамляе пра затрыманне ў Салігорску актывісткі Інны Гаеўскай. Каля сотні асобаў таксама сабраліся ў Кіеве, і выглядае гэтая акцыя ў Кіеве прыблізна так жа, як яна зараз выглядае ў Вільні, вельмі прыгожа. Людзі са сцягамі ў цэнтры горада, ніхто ім не перашкаджае. Мы запытаемся у спадара Вітаўта Саландберга. Добрый день, спадар Вітаўт. Что вы чувствуете сегодня? Что для вас этот день? Что он для Литвы значит? Вот День воли.
От радости. Такая. Идем поговорим. На жаль, не чуем мы, что кажа спадар Вітаўтас. Бачна, што ахова таксама не дазваляе да яго так падысці бліжэй крышачку. Кажа, што трохі задыхаецца, бо шмат ўжо ідзе сёння. Так, гэта асоба таксама ў вельмі сталым веку. Дзякуй табе вялікі, Ганна, за тое, што паказваеш нам Вільню, ўсё тое, што адбывалася. Ганна Русінова, наша карэспандэнтка ў Літве, мела магчымасць паказаць нам вось гэтую вечаровую акцыю і дзень волі ў вольнай краіне, дзе сапраўды беларусы могуць яго адзначыць годна. Так, як мы бачылі самі, паліцыя толькі ахоўвала шэсце, але не перашкаджала ягонай хадзе. Ну, не так, як, на жаль, сёння ў Беларусі, ў Менску, калі увесь горад літаральна быў ачэплены спецтэхнікай, міліцэйскімі бусамі, ціхарамі, і, вядома, было шмат затрыманняў, больш каля 45 паводле праваабарончага цэнтра «Вясна». Гэта толькі папярэднія звесткі. Спіс до конца дня, думаю, і завтра будзе больш вялікі. Ну і не толькі Менск, таксама рэгіёны падпалі, Бабруйск былі затрыманні, Салігорск былі затрыманні, Міёры, цэлы шэраг гарадоў, напэўна, вось акурат цяпер усе гарады і не Але ведаеш, Юля, на заканчэнне ўсё ж такі нашага эфіру, таму што неўзабаве мы будзем перадаваць голас студыі «Белсат», дзе працягнецца наш вечаровы эфір. Хочацца не пра затрыманні, ўсё ж такі змаглі сёння беларусы адзначыць, як бы там ні было годнае ўнутры Беларусі гэтае свята. Ну, а на месцы забойства Тарайкоўскага з'явіліся кветкі бел-чырвона-белыя. Гэта вельмі важны сімвал, гэта першы загінулы падчас пратэстаў, а таксама бела-чырвоныя балонікі. Давайте паглядзім вось гэтае відэа на секундачку. На плошчы пераменаў падняліся вось бела-чырвона-белыя балонікі на легендарнай плошчы пераменаў. Я думаю, што вось гэтым акцэнтам, гэтай нотай найбольш хацелася бы скончыць сённяшні наш з табой стрым, але нашых гледачоў заклікаю заставацца і глядзець вечаровую студыю ўжо неўзабаве. Там працяг і злучэнні таксама будуць вуліцаў Менска. Даведаецеся пра апошнія падзеі, пра апошняя інфармацыя, што там адбываецца. А гэтыя 2 гадзіны для вас працавалі Юля Лабанова і Ігор Кулей. Яшчэ раз з днём волі спадарства і на развітанне агляд сённяшніх падзеяў. 103 гады таму нам у спадчыну засталася краіна. Краіна нашай мары, краіна нашай будучыні. Яе забралі ў нас, зняважылі, растапталі ды кінулі зямлю. Але ідэя жыла і чакала свайго часу. І час урэшце надышоў. Спрабаваць затрымаць яго хаду – гэта ісці насуперак закону. Насуперак сваім людзям. Цяжкая вайсковая тэхніка, аўтазакі, узмоцнены баявы рэжым, паляванне на мірных грамадзянаў з аднаго боку, а з іншага непахісная рашучасць у памкненні да вызвалення бацькаўшчыны. Гэта і ёсць дзень волі ў паняволенай краіне. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства і віншую са святам 25 сакавіка. Запрашаю у студыю «Белсат». Дарагія суродзічы, сябры, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з угодкамі того слаўнага дня, калі наш народ стварыў пасля доўгай няволі сваю першую мадэрную незалежную дзяржаву, Беларускую Народную Рэспубліку. Прысвячаю мой сёлетні зварот героям, якія выйшлі пасля жнівеньскіх выбараў сотнямі тысяч на вуліцы нашых гарадоў пад бел-чырвона-белымі сцягамі, а таксама беларусам замежжа, якія іх падтрымалі ў іх змаганні за праўду і людскую годнасць адабраных у іх
здрадникам на службе суседняй імперії. Хочу сказаць усім вам, мае дарагія сябры, як я моцна ганаруся вамі. 3 гады таму, з нагоды стагоддзя ПНР, я выказала веру, што вы, нашая моладзь, вызваліць Беларусь ад дыктатуры і што, нягледзячы на тое, што вы цярпелі 26 гадоў пад ботам камуністычнага спадкаемца, вашая нябачная зброя, вашае пачуццё прыналежнасці да беларускай зямлі і вашая генетычная памяць перамогуць усе перашкоды на вашай дарозе, асабліва страх, на які разлічваў дасюль несумленны узурпатар, фальсіфікуючы выбары. Працэс пачаўся. Веру, што здзек, на які рэжым яшчэ ўсё дазваляе сабе, хутка дасць месца светлай, вольнай і дэмакратычнай Рэспубліцы Беларусь. А ў міжчасе моцна прашу вас, не тратьце надзеі. Заставайцеся з'яднанымі і салідарнымі пад знакам пагоні. Ваша салідарнасць, ваш гераізм, ваша любоў да свае бацькаўшчыны і да найбліжэйшых вам людзей, вашых братоў і сёстраў беларусаў, перамогуць нялюдскі рэжым, які ўжо столькі гадоў здзекуецца над вамі. Веру, што, як гэта абяцае наш нацыянальны гімн, разам мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Дык дай Божа, жыве Беларусь! Гэта былі словы падтрымання і віншавання ад старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы. Ну а я хацеў бы нагадаць, што незалежнасць не падае папросту ў рукі. За незалежнасць заўжды змагаюцца. Змагаюцца тыя, хто гатовы плаціць за яе найвялікшую цану. Гэтую гістарычную аксіёму зноўку і зноўку пацвярджаюць беларусы. Пацвярджаем мы з вамі. Десяткі тысяч зняволеных, тысячы знявечаных, прынамсі сотні толькі афіцыйна прызнаных палітвязняў, гэткую цану беларусы ўжо заплацілі, пастаўшы супраць лукашызму летась, ды не спыніўшы змаганні і да сёння. Тэму працягне Діяна Радкевіч. Это я, калі была ў жыцці, я распісвала, чым мы займаліся. За свабоду нацыі Ганна ахвяравала сваёй воляй. Упершыню дзяўчыну затрымалі 12 верасня. Тады за ўдзел у жаночым маршы яна атрымала 11 сотняў. Яшчэ 15 сотняў Ганна адседзела ў лютым паводле 2 артыкулаў пасля суседскай сустрэчы ў двары. Страх у меня был. Я разумела, што не могу затрымаць. Такое, што будзе прям тая жорсткасць, якая была з 9 жніўня, я не чакала. Але, в принципе, что будут взрываться светошумовые гранаты, что могут быть взрываться водометы, это для меня было дастаткова чаканым. А музыка Сергей Варсоба прыехаў у Варшаву год таму. У кастрычніку перавёз і сям'ю. Ён згадаў, з якім пачуццём выходзіў на пратэсты 2006 и 2010 годов. Я не думаю, что это были исключительно какие-то высокие благородные цели. Мы должны сделать что-то для того, чтобы стало лучше. Мы не должны безответственно смотреть на то, что происходит. Мы должны это делать, несмотря на то, что страшно. Про мотивацию пратэстоўцаў з псіхалагічнага пункту гледжання распавяла психолог Лилия Хремчик. Сочувствие к другим. Люди выходят из сострадания. Люди оказались более здоровыми психологически, психически, да? Более целостными, что ли. То есть это ощущение внутри, что со мной так нельзя, я не жертва, я не позволю с собой так обращаться. Вот это движущая сила. Цяпер за кратамі больш за 300 палітвязняў. Святлана Тихановская разлічвае, што Лукашенко сыдзе ўжо ў весну. Але калі разглядаць больш пессимистичный сценар, люди отседзяць свои термины. У меня нету никаких поводов думать, что вот как-то скоро все это изменится. Все выглядит так, что это увязнет. Мне кажется, что это может длиться и год, и 1,5. Может, и 2. Найвышэйшы кошт за свабоду заплатілі Роман Бандарэнка, Геннадзь Шутаў, Александр Віхор і Александр Тарайкоўскі. Да таго ж штаб Святланы Тихановскай лічыць забітымі ў выніку гвалту міліцыянтаў Константина Шишмакова и Микиту Крыўцова. Эта боль, эта жертва, она очень важна. Это такое яркое пятно, которое
которая действительно просто не позволяет снять вопрос с повестки дня. Ужо ведаючы рызыку, беларусы дагэтуль выходзяць на дваровыя маршы ды акцыі салідарнасці. Але іх ужо не так шмат, як на пратэстах у першыя месяцы пасля выбараў, што збіралі сотні тысяч асобаў. У пэўным плане, магчыма, гэта ідзе разгубленасць, што асабліва калі чалавек адзін раз выйшаў, другі раз выйшаў, трэці раз выйшаў, а нічога не змянілася, у яго можа пачацца расчараванне. Я не ведаю, колькі патрэбна, но на сённяшні дзень лічу, што трэба выходзіць ўсё-таки да перамогі. Наша экспертка таксама лічыць, што пратэстаў ужо не спыніць. Нация должна пережить травму. Пока она травму не пережила, эта агрессия, вызываемая травмой, она будет нести дальше процесс, он не остановится. А пакуль што ў Беларусі адбываюцца зачысткі. Гэтак, паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», у лютым вынеслі мінімум 102 прысуды ў крымінальных справах. 49 абвінавачаных пазбавілі волі. Адбылося больш за 500 затрыманняў, больш за 200 асобаў атрымалі сотні, больш за 70 штрафы. Діяна Радкевіч, Белсад. Тым часам, калі сачыць за навінамі, у дадзены момант адбываюцца масавыя затрыманні, у прыватнасці ў Менску, каля метро Пушкінская. Ну вось так, дзень волі лукашысты ператвараюць у дзень страху, няволі, хаця, безумоўна, гэткія дзеянні могуць быць прадыктаваныя толькі ўласным страхам, бо моцны чалавек ніколі не пойдзе на подласць, ніколі не пойдзе вайною супраць свайго народу. А тым часам лукашысты ў найгоршых сталінскіх ды гітлераўскіх традыцыях працягваюць шукаць ворагаў народу сярод беларускіх грамадзянаў. Чарговы раз узяліся за прадстаўнікоў польскай меншасці. Яшчэ напярэдадні ўвечары, калі гарадзенскі журналіст і актывіст Саюзу палякаў Беларусі Андрэй Пачобут даваў тэлефоннае інтэрв'ю з месца затрымання кіраўніцы арганізацыі Анжэлікі Борыс, да яго падыходзілі міліцыянты, каб спраўдзіць дакументы. Но ўжо сёння раніцою прыйшлі і дадому да Пачобута. Цяпер з ператрусам, канфіскацыяй архтэхнікі і, уласна, каб затрымаць адважнага гарадзенца. Ну і цяпер яго даставілі ў цэнтральны апарат следчага камітэту ўжо ў Менску, дзе дапыталі, затрымалі на 72 гадзіны. Ну а падрабязнасці ранішняга затрымання Андрэя Белсату распавяла ягоная жонка Аксана. Сегодня 8:15 раніцы до нас до хаты пришли супрацоўнікі милиции. Зайшли они, не звонили папярэдня, просто зайшли ў кватэру, сказали, что у нас было адчынена. Сказали, что зараз яны там дачакаюцца яшчэ нейкіх сваіх калегаў, у нас в хаце пройдзе ператрус. Пройдзе ператрус, бо Андрэй абвінавачваецца по артыкуле 130 частка 3 і ўзбудзіла справу Генеральная прокуратура. Яны забрали тэхніку, всю, што была ў хаце, нашу, дзяцей, тэлефоны таксама, і паўнагадовай дачкі, і непаўнагадовага сына. Забрали карту поляка, нейкую літаратуру на польскай мове, якая іх асабліва зацікавіла, як яны патлумачылі. Забрали таксама нейкія там аркушы А4, забрали нейкія такія флешкі, нейкія насіцелі па працы таксама. І як-то асабліва ён не рыхтаваўся, ніяк, ён не ведаў, як гэта будзе. Што гатовы, што ў любы дзень могуць прыйсці, так гатовы, як большасць, напэўна, насельніцтва зараз у краіне. То есть и нават зусім там без нейкіх там документаў, либо там без польскай мовы можна трапіць за краты. Таму я думаю, што гэта яго не здзівіла. Гэта быў вопрос часу, пытанне часу. Генеральная прокуратура завяла крымінальную справу ў дачыненні да старшыні Саюзу палякаў Беларусі Анжэлікі Борыс і іншых асобаў, абвінаваціўшы іх у распальванні нацыянальнай рэлігійнай варожасці, таксама рэабілітацыі нацызму, апраўданні генацыду. Паводле прад'яўленага артыкулу падазроным можа пагражаць да 12 гадоў зняволення. На удар па польскай меншасці ў нашай краіне ўжо адрэагавалі у прыватнасці кіраўнік дыпламатыі Еўразвязу Жузеп Бурэль, ну і таксама, канешне ж, афіцыйная Варшава. Дзеянні беларускіх уладаў маюць палітычны падтэкст і галоўная мэта рэпрэсій польскай меншасці. Гэтыя дзеянні адбываюцца насуперак міжнародным абавязкам, а таксама білатэральным дамовам. Між іншага, размова пра трактат аб добрасуседстве паміж Польшчай і Рэспублікаю Беларусь. Нагадаю, што грамадзяне Беларусі ў Польшчы карыстаюцца любымі правамі, да таго ж беларускі бок узяў на сябе абавязак. Але, як бачым, сёння палякі спатыкаюцца з шэрагам праблемаў, што датычаць адукацыі, навучання польскай мовы, захавання сваёй культуры і традыцыі. Гэтыя дзеянні не мусяць прайсці міма ўвагі адпаведных міжнародных арганізацыяў, якія займаюцца тэмаю правоў чалавека і аховаю правоў меншасцяў.
Абсалютна недапушчальна, што палякаў дэ-факта ўзяў у закладнікі рэжым Лукашэнкі. Таму сёння падчас паседжання Рады Еўропы я гэтую тэму адназначна ўздыму. Мы заклікаем беларускія ўлады апамятацца. Палякі ў Беларусі абагачаюць беларускую культуру і ў той жа час клапоцяцца пра захаванне польскай культуры. Яны добрыя грамадзяне, і яны не здзейснілі нічога дрэннага. Таму мы будзем рабіць усё, каб ім дапамагчы. Палякі могуць разлічваць на падтрыманне з боку дзяржавы. Лукашызм – бяда ўсіх беларускіх грамадзянаў, незалежна ад іх паходжання. Ну і беларускіх патрыётаў сярод беларускіх палякаў, прынамсі не менш, чым сярод уласна беларусаў ды прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў. А таму, хто і падзяляе беларускі народ, расколвае, распальвае сярод нас варажнечу, дык толькі лукашысты. Наша агульная мара пра свабоду. У нашае найвялікшае нацыянальнае свята – Дзень волі. Са словамі віншаванняў да суайчыннікаў звярнулася легендарная актывістка Ніна Багінская. Свабода – гэта стан чалавека, стан яго жыцця, пры якім ён можа выяўляць свае чалавечыя здольнасці. Рабства мы павінны выкрачваць з нашых галоў, з нашых душ, з нашых сэрцаў. Мы павінны быць свабоднымі. Свабода, дзень волі, а ён жа будзе святкавацца пад чырвона-белымі сцягамі. Гэта для нашага грамадства, я лічу, небяспечна і самаахвярна. Людзі толькі вельмі смелыя могуць выйти, топнуць нагою на гэту банду акупацыйных структур чыноўнікаў, якія ненавідзяць нашу мову, наш сцяг. Людзі не павінны баяцца. Людзі павінны быць смялейшыя. Але в той сітуацыі моладзь, бацькі маленькіх дзяцей павінны таксама зрабіць выбар, падумаць. І каб не папасць в гэтыя пастарункі, в СІЗА, в турмы. Можа, на самай справе сидзіце у сябе дома і святкуйце тым, што вучыце нашу мову, бараніце свае сем'і, сваю вольнасць, бараніце сваё жыццё, і гэтым самым мы абаронім сваю нацыю. Жыве Беларусь! Ну і некаторыя каментары з нашага стрім-чату на Ютубе. Наташа Мелічонак піша: давайте аб'ядноўвацца. Таксама Наталья Еринская піша: бойкот сигаретам, спиртному, госзаправкам, провластным газетам, телевидению, БТ, Евроопту, Короне. Ну і яшчэ литерально одно зачитаю. От Николая. Кто больше испугался, тот и проиграл, а вооруженный сброд испугался безоружных белорусов. Настолько, что даже армию задействовали против цветов. Так что, спадарства, калі вам распавядаюць, што гэта мы баязліўцы, што гэта мы спалохаліся, запомніце вось гэты апошні каментар. Ну а пра свабоду і прагу да волі беларусаў разам з журналісткай Хрысцінай Чарняўскай разважае пісьменнік Уладзімір Някляеў. Вашай увазе. Добрый дзень, паважаныя гледачы. Сёння мы размаўляем пра шлях беларускага народа да свабоды, пра імкненне народа да незалежнасці і волі з беларускім пісьменнікам, празаікам, грамадска-палітычным дзеячам Уладзімірам Някляевым. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Добрый дзень, са святам, што б там не было, з днём волі. Так, часы, калі паўстала Беларуская Народная Рэспубліка, быў вельмі драматычны. І зараз мы жывём у непростых умовах. Ці можна тут правесці нейкія паралелі? Паралелі тым, што вось 103-ю гадавіну нашай незалежнай краіны мы зноў святкуем пад акупацыяй. То Китая была знешняя оккупация, так? Это были внешние войски, немецкие, польские стояли на мяжы. З усходу русские, большевицкие. А зараз як бы у нас оккупация внутренними силами, внутренними войсками, да? Антибелорусскими, антинародными.
внутренними войсками той улады, якую мы сегодня маем, и якая не з'является ни белорусской, ни народной. Былі часы моцнага прыгнёту, былі часы вельмі жорсткага прыгнёту. Якія ідэі дапамаглі беларускаму народу выжыць? Идея иметь свою державу. Вот что принимает нас у борьбе за яе. Зараз нацыянальныя сімвалы Беларускай Народнай Рэспублікі тагачасныя выклікаюць нейкую асаблівую жорсткасць, нейкі вось гэты заклік на гвалт, як на чырвоную анучу кідаюцца на, здавалася б, абсалютна бязвінны сцяг. Чаму? Чаго яны так баяцца? Чаму іх пужаюць вось гэтыя спалучэнні колераў бела-чырвона-белы? Мы забыліся, што гэта пачалося не сёння. Як толькі да ўлады прыйшлі лукашысты, Лукашенко, што было зроблена? Рэферэндум па адмене нацыянальнай сімволікі. І заяўлена было, што беларуская мова таксама не для беларусаў, бо яна і не мова, а мова гэта вот руская мова. І яно ўвесь час доўжылася. Просто у той час, калі ўлада пачувала сябе ўпэўнена, калі выконвалася сацыяльная дамова, яны давалі такое паслабленне такое, бачучы памкненні беларусаў, мець сваю дзяржаву са сваёй мовай, са сваёй культурай, з усімі сімваламі нацыянальнымі. Яны давалі такое паслабленне. Раптам там абвяшчалі беларусізацыю. Ніхто нічога дзеля гэтага не рабіў, але абвяшчалася, і тады ўжо не хапалі адразу на вуліцах чалавека са сцяжком. Дык вось гэта у сутнасці гэтай самай антынацыянальнай, антынароднай улады. І от яе сутнасцю і тлумачацца яе адносіны да усяго беларускага. Напрыканцы нашай размовы я б хацела вас папрасіць прачытаць верш у падарунак беларусам і беларускам у свята волі. Сіла на нашым баку, праўда на нашым баку і будучыня на нашым баку. Вось пра гэта верш. Жывое ўсё, што не забыта, што прарастае ў свет, нібыта травінка з-пад магільных пліт, усё з'яўляецца з нябыту. Не ўсё вяртаецца ў нябыт. Як не знішчаюць, як не паляць, не распінаюць на крыжах, не памірае наша памяць. Жыве ў вяках. Было не лепш, а толькі горай. Цяжэла кроў, цякла, як ртуць, але праз лёс наш, як праз горан, мы неслі чалавечы гонар, як сцяг нясуць. Мы помнім скураю, хрыбтамі, як дратавалі нас дручкамі, як гвалтілі дачок, сыноў, ніхто не ўчыніць гвалт над намі ніколі зноў. Клянемся перед сабой і Богом, пад спеў званоў не стане Беларусь астрогам ніколі зноў. Хай чаша болю не дапіта, ды ўсёй крывёю, што праліта на захад свету і на ўсход, наноў вяртаецца з нябыту краіна наша, наш народ. Яшчэ раз усіх са святам, жыве Беларусь. Ведаеце, гаспадарства, я тым часам адным вокам праглядаю стрім-чат у нас на Ютубе, дзе якраз таксама ідзе выданне. І я вельмі здзіўляюся з каментарамі, якія там ідуць, што там пратэсты здзьмуліся, супраціўленне, змаганне скончылася, нічога не атрымаецца і так далей. Гаспадарства, выйдзеце папросту на вуліцы, азірніцеся ў рэшце рэшт. Акрамя вось гэтых сілавікоў, альбо іх называюць слабавікамі, неістотна, каго вы пабачыце? Вы пабачыце людзей, паўсюль, дзе б вы не зайшлі, гэта пераважна будуць людзі, якія за вольную, незалежную Беларусь без Лукашэнкі. Штосьці такое, чаго раней
не было. Я сведчу гэта вам, як чалавек, які у беларускім руху больш за чвэрць стагоддзя. Раней было адчуванне, ёсць народ, якому няма справы ні да чога. Ёсць мы, свядомыя беларусы, ёсць нейкія там лукашысты. А зараз ёсць адчуванне, што ёсць увесь беларускі народ і ёсць нейкія там лукашысты. І гэты народ хай сёння і не гаворыць у большасці сваёй па-беларуску, хай не з'яўляецца такім прапаленым, пражжоным такім змагаром кожны з іх, але гэта людзі, якія многія з іх упершыню адкрываюць для сябе Беларусь. Спрабуюць адказаць на пытанні, якія задавалі мы, напрыклад, шмат гадоў таму. Людзі шукаюць адказы самыя для сябе. Гэта вельмі важны працэс, без перабольшання нацыятворчы. І мы запыталіся, што такое для вас свабода, бо са свабоды ўсё пачынаецца. Сёння будзем цягам выдання пытацца ў жыхароў розных мясцовасцяў. Для пачатку дамо слова жыхарам Гомля. Дышать, высказывать свое мнение. Ты можешь делать все до тех пор, пока ты не мешаешь кому-то другому. Абсолютно свободы не бывает нигде. Мы же свободны от всего. От окружающих, близких, от законов. Что можно было говорить, то, что думаешь. Были митинги в августе. Август, сентябрь, полгода. И что? Осуждают тех, кого избивают. Вот и все. Это что, свобода? Ой, нет, это не про меня. Я за Лукашенко. Полностью выражать свою личность, свое мнение во всех сферах жизни. Возможность развиваться в первую очередь. Народа вообще нету свободы. Это как у Пиночет, как Гитлер, еще это все. Не выйти, людей хватают без суда и следствия. Жить так, как я хочу, передвигаться, скажем так. То есть, что я буду свободна в своем выборе. На демонстрации хочется ходить, хочется другое, чтобы правил нас другой человек, чтобы не было этого беспредела. Кошмар, мы живем в концлагере, да и все. Свобода – это когда есть свобода печати, свобода слова, и за это не садят в тюрьму. Сын Алены Бандаренко Роман заплаціў за волю Беларусі найвялікшую з магчымых цану, уласнае жыццё. Маці героя і яго стрыечная сястра таксама павіншавалі сёння беларусаў з Днём волі. Для меня свобода – это наслаждаться жизнью во всех ее проявлениях, получать удовольствие от жизни, общаться с теми людьми, которые мне интересны и которые тебя развивают, петь песни, читать стихи, шутить, смеяться, рассказывать анекдоты. Свобода для меня – это общаться с друзьями и соседями, пить чай во дворе просто так, потому что мне это нравится. Гулять по улицам и быть уверенным, что тебя защитят, если это понадобится. То, что произошло в ноябре прошлого года, каким-то образом вначале мою свободу ограничило. Но через какое-то время я поняла, что свобода не зависит от каких-то внешних обстоятельств. Она зависит только от меня, от моих мыслей, от моих чувств. В День воли я хотела бы пожелать всем белорусам быть свободным и гордиться тем, что ты живешь в свободной стране, которая зовется Беларусь. Для меня свобода – это любовь. Когда есть большое пространство для созидания, а это и есть любовь, то все в жизни прекрасно. А еще я бы сказала, что свобода – это ответственность. Тот человек свободен, который способен нести ответственность за свои действия, не посягать на границы другого, созидая и при этом оставаться счастливым. Я считаю себя свободным человеком, несмотря на то, что произошло в моей семье.
Я не испытываю какой-то ненависти по отношению к людям, которые совершили преступление, убили моего брата. Через всю свою жизнь я стараюсь нести вот это большое чувство, любовь. И все, что я делаю в своей жизни, я делаю именно с этим чувством. На самом деле не тяжело оставаться свободным человеком во всей этой обстановке, если ты честен сам с собой. Это и можно назвать свободой. Воля, свабода, каштоўнасць універсальная. Сёння з днём волі, днём 25 сакавіка беларусаў павіншавалі і суседзі з Літвы і Расіі. Паслухаем пажаданні спецдакладчыка Еўрапарламенту па Беларусі Пятраса Аўстравічуса і былога старшыні Верхоўнай Рады Літвы Вітаўтаса Ландсбергіса, а таксама вядомага расійскага палітыка Владзіміра Карамурзы-малодшага. Свобода – это то, что отличает подданных от граждан. Это очень важная ценность, но часто мы начинаем ценить ее только тогда, когда она исчезает. В этот день я хочу пожелать Беларуси и белорусам, прежде всего, чтобы как можно скорее настало то время, когда этот праздник наполнится конкретным содержанием, и чтобы вы смогли по-настоящему отметить День свободной Беларуси. Сегодня День свободы. Сестры и братья Беларуси, давайте бороться за то, чтобы мы помнили не только День свободы, но мы жили бы свободно и братски за День свободы. Желаю вам, братья и сестры, свободы от страха и неприятия унижения. Не унижайтесь. Вы свободные люди, пока не боитесь. Тогда они испугаются. Таксама з днём волі беларусаў павіншаваў і ўкраінскі дэпутат, кіраўнік міжфракцыйнага дэпутацкага аб'яднання за дэмакратычную Беларусь Верхоўнай Рады Украины Алексей Гончаренко. Шановні сябры, я поздравляю вас с Днем воли. Вы знаете, самое большое желание любого народа – это быть свободным и независимым. И белорусы заслужили свободу. Сегодня белорусы борются за свою свободу так, что весь мир, затаив дыхание, следит за вами. От имени украинского народа, от нас всех, я хочу пожелать вам скорейшей победы. Я уверен, что обязательно будет и воля, и доля. А значит, будет и хлеб, и счастье. Но все начинается с воли. С Днем воли вы обязательно победите, а мы рядом с вами. Живи Беларусь! У нашым стрым-чаце працягваюцца сапраўдныя інтэрнэт-баталіі свядомых беларусаў і я бацік. Я вось свядомых беларусаў, нашых гледашоў папрасіў бы, прапанаваў вам лепей не звяртаць увагі на гэтых ботаў, а адказаць на пытанне, што для вас свабода. А тым часам з гэтым пытаннем мы звярнуліся і да жыхароў Пінску. Во-первых, выражение своей точки зрения, не боясь. Свобода действий, свобода мыслей. Я хочу пройти по своему городу, когда я хочу. И если я не бью окна, не ломаю заборы, не бью ногами в стенку, в двери, зачем меня снимать и потом меня штрафовать? Это свобода. Я не чувствую себя свободной. Хорошая жизнь, хватает всего. Живем хорошо, пенсионер. Вот вам и свобода. Это не сидеть в тюрьме. Вот что значит свобода. Жить спокойно. Но в Беларуси нет свободы. Когда я могу быть спокойной за своих детей, внуков, за себя. Когда я могу ехать, куда хочу. Когда я могу работать, когда хочу. Когда я могу не работать, если не хочу. Но в нашей стране, я говорю открыто, свободы нет. Внутри свободен, да и хорошо. Свободно гулять, свободно ходить, чтобы никто не указывал, куда идти, не заставлял. Когда человек может свое слово сказать, а когда, извините, его просто-напросто напрягают, то какое слово можно сказать? Чтобы ты сам выбирал то, как, где, почему и для чего. Я хотел бы нагадать, что наши коллежанки Дарья Чульцова и Катерина Андреева
адныя з тысячаў беларусаў і беларусак, якія сёння знаходзяцца ў палоне лукашыстаў. Журналісткі Белсату былі асуджаныя нібыта за актыўны ўдзел і нават арганізацыю масавых беспарадкаў. Насамрэч жа Даша і Каця асвятлялі жалобную акцыю памяці забітага лукашыстамі Рамана Бандарэнкі. І таму змаганне за волю, канешне ж, гэта не папросту нешта абстрактнае. Найперш гэта змаганне за нас і за нашых блізкіх. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Каб дайсці да крамы або прыпынку некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Девчонки, держитесь! Я хочу сказаць, што калі у нас было адзінае з ёй спатканне, яна больш свабодная, чым мы тут. Вось яна неяк такая унутраная яе свабода, яна адчувалася ва ўсім. Вообще было так душевно, ей хотелось много мне рассказать, но нельзя было рассказывать. Там много чего нельзя рассказывать. Поэтому, я ей больше, наверное, рассказывала. Я ей рассказываю, она смотрит на меня. Ой. И я ей сказала, что я, наверное, тебе уже надоела своей. Я без остановки что-то ей говорила. Она на меня так смотрела, никогда на меня так не смотрела. Кошмар какой-то. Спорт або творчасць. Нашыя героі ўжо зрабілі ўласны выбар. Калі я стаю тут, я бачу, што да гарызонту з абодвух бакоў усё ў людзях і ў нацыянальных сцягах. Часта сню нейкую рэдакцыю. Як зборны вобраз усіх, дзе я працавала. Сню, што ўключаю камп'ютар, дыктафон. Так, мне не хапае працы. Раптоўна гэта зразумела на 4-м месяцы зняволення. Я трымаюся. Калі ласка, трымайцеся і вы. Пишу. Сейчас отправила письмо, чтобы держалась, чтобы не падала духом, но я чувствую, что там очень сложно все. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы она выдержала все это. Дорогая наша, любимая, надея наша, гонор наш, наш непазбыўны боль. Парадокс і няўмольны доказ таго, што ніякімі кратамі не спыніць цябе ва ўсведамленні, што ў прафесіі, которую ты абрала, у мужнасці, з которой сустрэла цяжкое выпрабаванне, робіш, як сама напісала ў першым закрата ў лісце, гістарычна важную справу. Ва ўсведамленні, што ісці свой шлях разам са сваім народам лёгка, ганарова і цікава. Перамогі табе на гэтым шляху разам з народам. З днём волі, дарагая, і да сустрэчы на волі. Жыве Беларусь! Ціск уладаў, дакладней тых, хто ў сваіх чорных балаклавах бегае па прыбіральнях у часе дзіцячых спектакляў, называе пры гэтым сябе чамусьці тэатраламі. Вось ціск гэтых людзей спазнала і творчая супольнасць Беларусі. Між тым, наша культура перажывала і не такія рэпрэсіі, перажыве і гэтыя. А таму творцы не здаюцца і віншуюць суайчыннікаў з днём волі. Вольная краіна пачынаецца з вольнага чалавека. І калі кожны з нас будзе вольны сам у сваіх думах, у сваіх памкненнях, у сваіх марах, у сваіх дзеяннях, тады будзе і вольная краіна. Жыве Беларусь. Воля і свабода – гэта магчымасць мець важкасць уласнага голасу, уласнага выбару і несці адказнасць за гэты выбар. Свабода – гэта магчымасць мець сваё меркаванне нейкае, свой погляд на жыццё, на сваю нейкую пазіцыю і магчымасць гэтае меркаванне, гэтую пазіцыю выказваць, агучваць. Возможность высказывать правду, так как правду всегда говорить легко и приятно.
Для мяне свабода ці воля гэта тое, калі кожны грамадзянін нашай краіны будзе адчуваць, што ён мае права на свой голас, перш за ўсё. Што яго голас будзе ўлічвацца заўсёды, што з ім будуць раіцца. Нехта кажа, што свабода – гэта эканамічнае паняцце ўвогуле. Калі ты незалежны эканамічна, калі ты можаш пракарміць сябе, сям'ю, ты вольны, свабодны. І нехта кажа, што это духоўнае паняцце. Я думаю, што это гармонія. Гармонія паміж духоўным і матэрыяльным жыццём. Для мяне воля і свабода – гэта жыць у сваёй уласнай краіне. Гэта размаўляць вольна на сваёй роднай беларускай мове. Гэта адкрыта сустракацца са сваімі сябрамі, не баючыся хадзіць на працу і ў госці. Паважаныя беларусы, віншуем вас з днём волі. Ура! Сябры, віншую усіх нас з днём волі. І няхай яна будзе не толькі ў сэрцах, а і навокал. І гэта не толькі наша мінуўшчына і наша памяць, а гэта яшчэ вялікая наша надзея на будучыню, калі мы зможам строіць сапраўдную вольную нашу краіну. І кожны год 25 сакавіка па ўсіх беларускіх сэрцах б'ецца ва ўнісон. Мы хочам жыць сваёй краінай, мы хочам жыць шчасліва. Мы вольныя людзі. Я віншую вас з днём волі. Будзе ісці перад усімі днямі з бел-чырвона белымі сцягамі, з волею паперадзе сцягаў. Яшчэ раз са святам. Вы уяўляеце, якая гэта фантастыка. Пасярэдзіне Еўропы 21 стагоддзя паняволены народ жыве ва ўмовах сапраўднай ці то ўнутранай, ці то пад выглядам унутранай акупацыі. Пры гэтым галоўнае нацыянальнае свята – гэта дзень волі. Усе нашы мары пра свабоду. Гэта штосьці папросту надзвычайнае. Між тым хацелася падзначыць, канешне, што чым цяжэй здабыць свабоду, тым цяжэй потым ад яе адмовіцца. Так што нічого страшнага, ўсё ў нас будзе добра. А тым часам працягваем разважаць, што ж такое свабода. І мы запыталіся таксама пра гэта аднаго з дыджэяў пераменаў Кирилла Голованова. Свобода – это возможность сделать выбор, принимать решения. Это когда закон и право регулируют твои действия, действия остальных людей и регулируют исключительно при помощи правды. Страшно, что сейчас вот на такие базовые вещи есть запрос говорить их вслух. Как будто подобное мнение, оно может быть каким-то интересным, а это что-то элементарное, базовое и очевидное. А то, что сейчас происходит в Беларуси, это полувоенный режим. Глупо говорить о каком-то, не знаю, может, политическом развитии страны, вектор направления, куда нам развиваться, когда не закрыты какие-то базовые просто потребности, что человек, он уверен, что он вернется домой. 25-го праздник, это здорово, что праздник, но то, о чем я говорю, происходит каждый день. Это не имеет отношения к тому, что именно вот в один день давайте все это поймем, будем об этом говорить. Нет, это то, о чем нужно говорить. Да это странно, что об этом нужно говорить. Но это очевидные вещи на каждый день. Гэта быў Кирилл Голованов. Ну а вось яшчэ меркаванне пра тое, што такое свабода ад нашай глядачкі Татьяны Суши. Свобода – это как естественное дыхание. Свобода воли нам дана от рождения Богом. Никакой психопат никогда у нас не отнимет этот Божий дар. Вось такое меркаванне. Ну а зараз расповед Ольгі Севярынец, жонкі палітвязня Паўла Севярынца, пра тое, што азначае дзень волі для сям'і гэтых шчырых і адданых беларусаў. Добрый день, дорогие сябры! С Днем воли, Беларусь! День воли и для меня, и для Павла это был важный день, и есть важный день.
Як і ў прынцыпе гэта непараўнальна важны дзень і для беларускага народа, знакавы дзень. Я памятаю, што такое пастаяннае пачуццё ад дня волі гэта пачуццё ўрачыстасці і такога нават нейкага хвалявання ўрачыстага. Як па мне, так гэты дзень увогуле, калі ў Беларусі нават дыхаецца вальней. Не ведаю, вясна, вось гэта свята волі, яно неяк дае вельмі вялікае натхненне. І ў гэтым годзе асабліва неяк падкрэслена адчуваю, што калі, не гледзячы на цяжкасці, у гэты дзень у нашых продкаў атрымалася сваю волю здабыць, то і ў нас урэшце рэшт атрымаецца. Калі казаць канкрэтна пра Пашу, то у яго была пэўная традыцыя на гэты дзень, таму што апошнія 15, нават больш год, ён выступаў арганізатарам 6 акцыяў на дзень волі. Ну і таму, акрамя таго, што гэта быў святочны дзень, то гэта быў дзень таксама звязаны з клопатамі нейкімі. Раніца ў яго, я памятаю, заўсёды пачыналася з напісання прамовы. Ён сядаў, накідываў сабе тэкст, пасля хадзіў, прагульваўся тут па кватэры, рэпетаваў яго. Вось пасля там нават мне паказваў часам, каб я ацаніла вартасць. Апаратуру нейкую шукалі, нейкія плакаты былі, сцэнарый ён прадумываў. Ну, такое, все клопаты, звязаныя з арганізацыяй мерапрыемства. І я памятаю, што таксама традыцыя ягоная, это заўсёды вяртацца з дня волі с ахрыпшым голасам, з сеўшым голасам. Вось, вечарам ужо мы неяк там спрабавалі гэта адзначаць разам, так, у сямейным коле. Ну і калі, канешне, ён увогуле вяртаўся з гэтага дня. Дзень волі для мяне яшчэ знакавы тым, што 25 сакавіка гэта дзень, калі католікі адзначаюць дабравешчанне, это даволі вялікае свята ў касцёле, і гэта дзень, калі Марыя сказала так Божай волі, яна праявіла сваю волю. І я разважаю над тым, чаму гэтыя два святы яны супалі ў адзін дзень. Мне здаецца, што гэта такое невыпадковае супадзенне. Я разважаю, мне здаецца, калі мы гэты сэнс здабудзем, чаму гэтыя два святы яны так супалі, то мы зразумеем і чаго нам не хапае для волі сваёй. Яшчэ адна рэч, якую я зусім недавно даведалася, гэта тое, што 25 сакавіка 1918 года, калі падпісывалі ўстаўную грамату, калі была абвешчана незалежнасць Беларусі, гэты дзень быў, акрамя таго, што святам дабравешчання, это было двайное вялікае свята, гэта было яшчэ і ў васкрасенні. І такое супадзенне, ну, увогуле вельмі рэдка. Я спецыяльна праглядзела даты, оно бывае раз на 150 на 200 год. І тое, што гэтыя два святы яны супалі ў адзін дзень, знакавы для беларускага народа, адзін з самых знакавых дзён. Мне здаецца, што это вельмі невыпадкова, і я хачу, каб кожны беларус паразважаў над гэтым. У нас, на жаль, такіх сямейных прыгожых нейкіх традыцыяў скласціся не паспела, таму што дні волі былі вельмі розныя. Пачынаючы з акцыяў, шэсцяў і сканчваючы суткамі. Павел бывала, што і на сутках на дзень волі апынаўся. У 2018 годзе ўвогуле за 2 дні да святкавання БНР-100 нарадзіўся наш сынок Францішак, мы былі ў роддоме. Таму нечага такога адмысловага не склалася. Я думаю, што гэта ў нас яшчэ наперадзе. Яшчэ грамчэй! Супер! Давай 5. Опа! Павел натхняе людзей сваімі лістамі, гэта адназначна. Вось і зараз ён напісаў такую невялікую прамову, якую мы рыхтуем. Паўла мацавала і мацуе там веру ў Бога, таму што чалавек у абставінах, калі ўсё навокал безнадзейна, ён чапляецца за апошнюю сваю надзею, за Господа. В прынцыпе, яго гэта падтрымлівае, я ўпэўнена, што будзе і ў будучыні падтрымліваць. Ён кажа, што наша галоўная задача зараз годна проста прайсці гэты шлях. Чым могуць людзі зняволеных падтрымаць тут на волі? Зразумела, пісаць лісты, падтрымліваць сем'і, таму што вязням вельмі важна адчуваць, што іх родныя ў бяспецы, што пра іх клапоцяцца. Малітва вельмі падтрымлівае людзей і за Беларусь, і за зняволеных таксама. Асабіста для Пашы можна, не ведаю, прачытаць ягоную кнігу, напісаць штосьці яму прыемнае, нейкі водгук, вось, альбо нават нейкую крытыку. Для яго вельмі важна, каб яго ідэі, якія ён у кнігі ўклаў, яны, пакуль ён за кратамі, жылі тут. Па шчырасці, я б хацела, каб гэты дзень быў вялікім святам, бела-чырвона-белым, каб беларусы все-таки выйшлі на вуліцы. Я думаю, што Паша не збаяўся, ён бы выйшаў, таму што гэта правільна. Я разумею, што знешнія абставіны яны зусім пра іншае гавораць. Ну, але пакуль мы будзем баяцца і не будзем сябе адчуваць вольнымі тут, на нашай зямлі, то я думаю, што мы гэту волю не здабудзем.
такая прапанова як бы для кожнага чалавека это рабіць тое, што ты можаш. Вось кожны сам для сябе вырашае, наколькі ён не баіцца, наколькі ён можа там, не ведаю, вывесіць сцяг ці зрабіць яшчэ нейкае дзеянне, але кожны павінен гэты дзень нешта для Беларусі зрабіць. Формулу рабіць тое, што можаш, в прынцыпе, кожны чалавек можа да гэтага далучыцца, і вельмі хацелася б, каб людзі скіроўвалі сваю увагу менавіта на гэта дзеянне, а не на крытыку, якая зараз расце і пашыраецца. Проста мне здаецца, што крытыка яна ўзнікае тады вельмі часта, калі чалавеку становіцца абыякава. Для мяне, як для чалавека родны, якога сядзіць за кратамі, любая прапанова, яна варта і важная, таму што я гатова рабіць все, што заўгодна, просто набліжаючы той дзень, калі вось яны будуць вызвалены. Але 1000 гадоў нашай гісторыі вучаць нас, перамагае толькі той, хто выйдзе шчыльнымі радамі. Што можна пажадаць беларусам у дзень волі ў 21 годзе, апроч самой волі? І волі для нашых родных, якія там за кратамі, і волі непасрэдна беларускаму народу, таму што адчуць сябе вольным гэта вельмі дарагога варта. І я вельмі хачу, каб мы адчувалі сябе вольнымі ўжо зараз, каб мы сябе адчувалі гаспадарамі ў нашай краіне. І галоўнае, каб мы не баяліся, таму што страх гэта адзін з галоўных чыннікаў, які не дазваляе нам здабыць гэту волю ўжо зараз. І ў Бібліі ёсць такія словы, што даў нам Бог не духа страху, а духа сілы, любові і цноты. І хай гэтыя словы натхняюць нас, і хай гэта воля хутчэй для нас наступіць. Сярод віншаванняў сёння з днём волі суайчыннікаў на сваім афіцыйным тэлеграм-канале звярнулася да беларусаў Святлана Ціхановская, якая адзначыла, што нельга ісці ў будучыню, не памятаючы пра мінулае, бо інакш можна затрымацца ў гэтым мінулым на 26 гадоў, а таксама пажадала усім беларусам сустрэць наступны дзень волі ў новай Беларусі, у краіне, дзе шануюць закон, захоўваюць правы, паважаюць народ. І таксама практычна з аналагічным віншаваннем у сваім тэлеграм-канале выступіў і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, які адзначыў, што гэты дзень волі, напэўна, першы, які адзначае так шмат беларусаў. Мы ўпэўненыя, што роўна праз год мы сустрэнем гэтае свята у вольнай Беларусі, новай Беларусі. Мы будзем святкаваць па ўсёй краіне разам дзень нашай волі. Ужо зараз спадар Павел з намі на відэасувязі з Варшавы. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечар. Ад самага пачатку, канешне ж, віншую вас з днём волі. І адразу хацеў і запытацца. Дзякуй вялікі, ўзаемна віншую вас. Віншую ўсіх гледачоў тэлеканала Белсат. Дзякуй вялікі вам за вашу працу, за тое, што вы дорыце нам асалоду свабоднай і вольнай інфармацыі, якая вельмі важная і важная сёння менавіта ў дзень волі, у дзень стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Спадар Павел, вам таксама дзякуй персанальна і ў вашай асобе ўсім дэмакратычным сілам. Між тым, все-таки ад падзякаў хацелася перайсці да нашай вось такой тэмы Дня волі. Усё-таки, калі звяртацца да ўсіх беларусаў, вось як вы звярнуліся, да прыкладу, то ўсё-таки сёння гэта свята найперш, альбо працяг змагання. Звяртацца варта са словамі віншаванняў, альбо з заклікам не здавацца, працягваць змагання. Як вызначыць, альбо не варта размяжоўваць? Сённяшні дзень гэта дзень нашай гісторыі. Гэты дзень сімвалічны і дзень нашага будучага. Бо зразумела, што сёння мы яшчэ раз падкрэсліваем адзін аднаму, як важна зразумець, што незалежная Рэспубліка Беларусь без свабоды, без правоў чалавека, якія прадстаўляюцца грамадзянам гэтай краіны, існаваць і развівацца не зможа. Нема незалежнасці без свабоды. Таму я перакананы, што мы і святкуем, мы памятаем нашу гісторыю, але гэта падстава дзеля таго, каб змагацца за свабоду, а значыць і за незалежнасць нашай краіны сёння і ў будучым. Спадар Павел, вось у мяне асабіста такое ўражанне, што дзень волі насамрэч перарос ужо вось гістарычную дату 25 сакавіка і напоўнены абсолютно новым сучасным сэнсам. Гэта не папросту даніна памяці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ці я памыляюся?
Так, сапраўды, я пра гэта і кажу, і вельмі важна, што сёння беларусы святкуюць, і сёння ўсіх нас святочны настрой. Разумеем мы ў тых складаных умовах, якіх гэта адбываецца, наколькі велізарны ціск ажыццяўляе ўлада, але мы бачым, што беларусы салідарны, мы бачым таксама, што і ўвесь свет салідарны. У мяне толькі што закончылася сустрэча з маршалам Сената Польшчы, там адбылася і прэс-канферэнцыя таксама з удзелам прадстаўнікоў камітэтаў па замежных справаў Сената і Сейма Польшчы, кіраўніком групы сяброў у Еўрапарламенце ад Польшчы. І падчас гэтай сустрэчы былі выказаны словы падтрымкі для беларусаў, салідарнасці. Таксама былі выказаны прапановы неабходнасці ўзмацніць ціск эканамічны, уводзіць эканамічныя санкцыі, персанальныя санкцыі нацыянальнага ўзроўня ад імя Польшчы, а таксама санкцыі больш сцісла каардынаваць з Еўрапейскім Саюзам у сувязі з масавым парушэннем правоў чалавека ў Беларусі, і ў тым ліку ў сувязі з тымі фактамі у адносінах да прадстаўніком польскай нацыянальнай меншасці. Вельмі важная думка была выказана, што вырашэнне праблемы польскай нацыянальнай меншасці Беларусі абсалютна ўзаемазвязана з вырашэннем агульнай праблемы захавання правоў чалавека ў Беларусі. Зараз гэта агульная наша справа, гэта вельмі важна разумець. Спадар Павел, вы, не толькі вы, але вы таксама адзначалі ў сваім звароце да беларусаў упэўненасць у тым, што наступны дзень волі мы сустрэнем у новай Беларусі. Што вам асабіста дае вось гэткую упэўненасць? Таму што я калі чытаю нават наш стрым-чат, там частка людзей такія знявераныя. Падзяліцеся, калі ласка, сваёй упэўненасцю з нашымі гледачамі. Конечно, гэта вельмі важна матываваць адзін аднаго і падтрымліваць адзін аднаго. Дзеля гэтага нам патрэбны і масавыя акцыі, пратэсныя акцыі. Разумеючы ўсю рызыку і адказнасць, калі я кажу пра неабходнасць удзелу ў масавых акцыях пратэста, і рызыка, якая наступае персанальна для ўсіх. Я памятаю таксама і свае маладыя гады, я калі ў 96-м годзе выходзіў на акцыі пратэста, калі з'яўляўся супрацоўнікам Міністэрства замежных спраў, атташэ МЗС і уцякаў ад дубінак міліцэйскіх. Разумеў таксама рызыку, калі выходзіў і ў жніўні у Мінску на пратэсныя акцыі. Кожны прымае рашэнне сам, але зразумела, што гэтае наше рашэнне кожнага з нас павінна быць аб'яднанае ў агульнае рашэнне у кірунку таго, што мы верым і можам і пераможам. У нас няма выбара. Давайте успомнім, колькі людзей зараз катуе рэжым у турмах беларускіх. Каля 300 палітычных зняволенняў. Тут я згодны з Андрэем Саннікавым, калі ён кажа, нельга казаць нават пра 300, гэта ўжо тысячы, десяткі тысяч рэпрэсіраваных грамадзянаў Беларусі. Дарэчы, мы сумесна з камандай кожны дзень Народнае антыкрызіснае ўпраўленне пачалі наш новы праект «Горад у няволі», дзе мы расказваем храналогію больш за 200 дзён рэпрэсій, затрыманняў грамадзянаў Беларусі. Дзякуючы гэтаму праекту мы зноў і зноў падкрэсліваем усяму свету, мы перакладзем абавязкова яго на розныя мовы света, на англійскую мову, што за гэты час 34 тысячы беларусаў пацярпелі, былі рэпрэсаваны праз затрыманне или арышты. Але так фактычна мы павінны казаць пра сотні тысяч, можа нават больш рэпрэсіраваных беларусаў. Гэта тычыцца ўжо кожнай сям'і. Фактычна, дзякуючы гэтаму праекту, вы зможаце зайсці і пабачыць кожны дом у Беларусі, дзе кагосьці ўжо рэпрэсіравалі, дзе кагосьці пакараў наш рэжым. Але сёння ўсё ж такі, як бы там ні было, людзі выйшлі пабачыць соніка будучыні і ўздыхнуць паветра поўнымі грудзьмі. І гэта цяжка, але мы робім гэтыя крокі ў нашу вясну і ў нашу перамогу. Затрыманні ёсць. Затрымана было ўчора 20 чалавек, сёння ўжо 65. На жаль, інфармуе цэнтр «Вясна». Рэжым разгарнуў прапаганду неспатыкальную за апошнія месяцы, пагражаў тэрарыстычнымі актамі, сцягнуў войска, перакрыў цэнтр. Калі ж ён, як мне напісаў адзін чалавек, перамог з 80%, чаму ж ён так баіцца свой народ? Але мы пабачылі учора салют над Мінскам. Я думаю, што гэта ўсіх выклікала усмешку, усіх, хто станоўчыя эмоцыі у сувязі з тым, што адбыўся салют напярэдадні нашага свята ў 23:34. Сумныя лічбы, але так сімвалічныя для нас усіх. Мы пабачылі, як упрыгожаны быў сёння Мінск бел-чырвона-белай сімволікай, нашымі сцягамі, як все расказвалі
розныя варыянты, як яны вывешвалі, размяшчалі нават насупраць дому ўрада, у якім мне прыйшлося працаваць. Быў вывешаны ў Беларускім дзяржаўным універсітэце бел-чырвона-белы сцяг. І сёння адбыўся марш аўтамабілістаў. Мы пабачылі, як увесь цэнтр гудзеў, што у выніку ДАІ службы спецыяльна вымушаны былі перакрыць гэты цэнтр, каб не дапусціць аўтамабілістаў са сваёй акцыяй, сігналамі, паказаць, што мы ўсе разам. Мы ідзем гэтымі крокамі, мы аднаўляем гэтыя крокі. З намі салідарны свет, з намі салідарная наша дыаспора ў розных кутках свету. І гэта таксама вельмі важна. І перад намі 27 сакавіка мы няхай нашымі крокамі или робім гэтыя крокі. Вось нашы калегі, нашы сябры кажуць, што вадзілі за нос і міліцыю ў розных кутках Беларусі, розных гарадах. Яны вымушаны былі за імі бегаць, старацца іх затрымаць, але гэта не ўдалося. Толькі што мне знаёмая напісала, што, на жаль, затрымалі яе мужа, якія таксама накіроўваліся ў Мінска узяць удзел у акцыі. Гэта розныя гісторыі. Гісторыі перамог і, на жаль, цярпення. Між тым, нягледзячы на цярпенне, на затрыманне, змаганне працягваецца. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама у вашай асобе. Дзякуй вялікі ўсім дэмакратычным сілам, якія разам, як частка беларускага народа, змагаюцца з рэжымам Лукашэнкі, абавязкова яго пераможам. Дзякуй вялікі. Гэта быў Павал Латушка, кіраўнік... Беларусь. Жыве вечна. Гэта быў Павал Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Ну, а я, Валер Руселік, сёння ў студыі працаваў для вас, і на гэтым у мяне практычна ўсё. Дзякуй спадарству за ўвагу. Яшчэ раз усіх з Днём волі. Пакуль мы з вами жывем, жыве і нашая любая Беларусь. Ну а на развітанне слова мінчукам, якія разважаюць пра свабоду. А перад выданнем аб'ектыву віншаванне ад дуэту «Красная зелень». Маргарыта Ляўчук і Андрей Павук спяваюць адмыслова для гледачоў Белсату. Чтоб не было такой вот ерунды, как делает, высший. Свобода – это делать то, что ты хочешь. Иметь, как сказать, возможности путешествовать, куда поехать, куда захочется. То есть, чтобы было, как сказать, весь мир вот перед тобой. Быть свободным – это говорить то, что ты думаешь. Это, если я хочу повесить флаг, я его вешаю. Коли ты можешь свободно у голас разважаць, аб чым лічыш, аб чым хочаш. На любую тему ты можешь в голос сказать свое меркование. Свобода выражать свою точку зрения и быть уверенным, что за это тебе ничего не грозит. Делать то, что хочешь, если это не затрагивает, скажем так, личные интересы других людей, тебя окружающих. Самостоятельно принимать решения. Выбор обязательно во многом. И демократическое управление государством. Свобода, когда мне не мешают, когда государство не вмешивается в мои дела, оно меня консультирует, мы работаем только по закону, мы любим, помогаем друг другу и уважаем. Вот это называется свобода. Когда соблюдаются твои права, это очень важно. Патриотический дуэт «Красная зелень» поздравляет всех белорусов с Днем воли. В Гаагу поезд по весне отправится, Лука поедет, а ОМОН останется. Стена кирпичная, менты вокзальные, я батьки нервные, я батьки нервные, я батьки нервные, я батьки нервные, глаза печальные. Начнут допрашивать лицо сипящее про его прошлое и настоящее. Наврод Стрыкорова, не удивляйтесь, брахал богато нам, брахал богато нам, брахал богато нам, брахал богато нам, теперь пусть кается. А тут заслуженно ему пожизненно, и это очень даже будет жизненно. Няхай сядит себе и удивляется, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы таки свергаются.
Гаагу поезд по весне отправился. Народец бедный от луки позбавился. И стены рухнули, вина доказана. А судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, менты наказаны. Вітаю спадарства ў гэты святочны дзень. З вами Ольга Старасціна і навіны па-беларуску і без цэнзуры. Сёння дзень волі, асабліва ў гісторыі Беларусі дзень. Дзень волі – гэта вялікі празднік, які адзначаецца беларусамі. Дата, якую ушановвалі нашыя класікі і нашы выбітныя асобы, гэта не проста нейкі дзень у календары, гэта сапраўды тое, з чым трэба адзін другога віншаваць. День, когда наша страна первый раз приобрела независимость. Это большой день, когда она ни от кого не зависела. Уже больше 100 годов тому была обвешана Белорусская Народная Республика. Через год эту дату независимое государство Беларусь как на государственном, так и на общественном уровне будет праздновать очень хорошо, высоко и весело. Дзень волі – гэта перадусім свята, а яшчэ і пачатак пратэставай вясны 2021. Масавыя шэсці плануюцца на суботу, але і сёння беларусы ладзілі самыя разнастайныя акцыі. Былі і затрыманні. У Менску хапалі пратэстоўцаў, людзей у бел-чырвона-белым адзенні ды проста мінакоў. У рэгіёнах затрымлівалі актывістаў. Чым адзначыўся сёлетні дзень волі, распавядзе Ірына Дарафійчук. Адзначаць дзень волі беларусы пачалі яшчэ ўчора салютамі ў 23 гадзіны 34 хвіліны. У старым адміністратыўным кодексе 2334 нумар артыкулу за ўдзел у масавых мерапрыемствах, за які судзілі большасць затрыманых на акцыях пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту сілавікоў. Раніцай жа бел-чырвона-белыя сцягі, балонікі ды стужкі ўпрыгожылі дамы, вуліцы і машыны ў розных гарадах. З'явіліся сцягі і на карпусах БДУ, медычнага і эканамічнага універсітэтаў у Менску. А студэнтаў некаторых навучальных установаў на бліжэйшыя дні раптоўна перавялі на дыстанцыйнае навучанне. Распачаць адзначэннем Дня волі пратэставую вясну закликали и Павел Латушка, и Светлана Тихановская. Чтобы каждый белорус поверил в себя сам, взял будущее страны в свои руки и вышел этой весной. Улады адказалі на заклікі ўзмацненнем ціску і пагрозамі тэрактаў, а сёння яшчэ і спецтэхнікаю. Ужо зранку калона з больш як паўсотні адзінак тэхнікі рухалася ў бок Менску з берасцейскага кірунку. Калоны аўтазакаў і мікрааўтобусаў, вадамётаў і машынаў з калючым дротам сцягваліся ў цэнтр гораду. Удзень цэнтр сталіцы быў шчыльна заняты сілавікамі. Перекрыли дорогу, проспект от площади Победы в центр, и едет колонна автобусов затонированных. Вон поехала ГАИ-машина. Их просто дофига. Каб прыбраць нацыянальную сімволіку, сілавікі хадзілі па дварах, заходзілі ў пад'езды, спрабавалі трапіць і ў кватэры. Зачышчалі не толькі сцяжкі ды стужкі. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», напярэдадні свята затрымалі каля 40 чалавек, паводле адміністратыўных пратаколаў і крымінальных справаў. Сёння масавыя затрыманні працягваліся. У Віцебску 3 гадзіны прытрымалі ў чыгуначным раусе актывіста Барыса Хамайду. Сёння найвялікшае свята, просто не мог сидзець у хаце. Разумеў, што нейкія наступствы могуць быць. Барыс Хамайда адзначае Дзень волі 31 раз. На звычайным месцы ля сіняга дому ў цэнтры Віцебску на адзіночным пікеце з выяваю герба пагоня ён прастаяў усяго некалькі хвілінаў. Гэтак жа хутка забралі з цэнтру гораду і жыхара Вілейкі Андрэя Кудзіка. Неверагодныя беларусы, віншую вас 103-й гадавінай заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі з Днём волі. Жыве Беларусь!
Прэвентыўна затрымлівалі актывістаў па ўсёй краіне. У Салігорскую, Магілёве, Рэчыцы і Берасці, Міёрах і Докшыцах, у Горках і Мастах. У сацыяльных сетках беларусы з розных мясцовасцяў заклікалі выходзіць у цэнтры гарадоў. Кропкавыя затрыманні працягваліся і на вуліцах. Тут гаспадарят прарасійскія акупанты. Ніны Багінскай не затрымалі, але сцяг у яе забралі. Рух на праспектах Незалежнасці і пераможцаў цягам дня перакрывалі некалькі разоў. Бліжэй да вечара цэнтр Менску стаў у корках, а аўтамабілісты на заклік садсетак актыўна сігналілі ў розных раёнах сталіцы. Ірына Дарафейчук, Белсад. Генеральная пракуратура распачала крымінальную справу супраць старшыні Саюзу палякаў у Беларусі Анжэлікі Борыс ды іншых чальцоў арганізацыі. Іх абвінавачваюць у распальванні нацыянальнай варожасці. Падставою сталі гістарычныя і культурніцкія імпрэзы, якія ладзіліся цягам апошніх 3 гадоў. Чаму ўлады гадамі не рэагавалі на гэткія падзеі? І якую будзе рэакцыя Варшавы на антыпольскую кампанію ў Беларусі? Высвятляў Алесь Баразенка. Націск на саюз палякаў у Беларусі адказаць эканамічнымі ды гандлёвымі санкцыямі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Прэм'ер-міністр Польшы Матэуш Маравецкі даў зразумець, што сітуацыя вакол польскай меншасці ў Беларусі не застанецца без рэакцыі. Мы закликаем белорусские улады опамятаться. Поляки у Беларуси обогащают белорусскую культуру и в той же час клопотятся про захование польской культуры. Яны добрые громадяне Беларуси, и яны не здзейснілі нічога дрэннага. Таму мы будем рабіць усё, каб ім дапамагчы. Поляки могуць разлічваць на падтрыманне з боку дзяржавы. Спынення рэпрэсіяў супраць актывістаў Саюзу палякаў у Беларусі запатрабавала і Міністэрства замежных справаў Польшчы. Гэта дзеянне супярэчыць усім міжнародным забавязанням, а таксама двухбаковым дамовам, такім як польска-беларуская дамова аб добрасуседстве. 23 сакавіка затрымалі старшыню Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліку Борыс. Яе пакаралі 15-дзённым арыштам. А сёння зранку міліцыянты прыйшлі дадому да журналіста і сябры Рады Саюзу Анджэя Пачобута. У доме адбыўся ператрус, Пачобута затрымалі. Яны забралі тэхніку, ўсё, што была ў хаце, нашу, дзяцей, тэлефоны таксама, і паўнагадовай дачкі, непаўнагадовага сына. Забралі карту паляка, нейкую літаратуру на польскай мове, якая іх асабліва зацікавіла, як яны патлумачылі. Забралі таксама нейкія там аркушы А4, забралі нейкія такія флешкі. Акрамя таго, супрацоўнікі міліцыі прыйшлі да іншых чальцоў Рады Саюзу палякаў. Дырэктаркі грамадскай школы ў Ваўкавыску Марыі Цішкоўскай ды кіраўніцы лідскага аддзелу СПБ Ірэны Бернацкай. Жанчын затрымалі ды павезлі ў Менск. У грамадскай школе і рэдакцыі пры сядзібе Саюзу палякаў у горадні падчас ператрусаў вынялі камп'ютары, польскую літаратуру, газеты і часопісы. Сёння ўлады ўдарылі ў гэтыя найбольш неўралагічныя кропкі. Гэта значыць уголовную сядзібу і ў найбольш актыўныя аддзелы у Лідзе і ў Ваўкавыску, у якіх функцыянуюць школы навучання польскай мовы. Прэсавая служба Генеральнай пракуратуры Беларусі паведаміла аб узбуджэнні супраць старшыні Саюзу палякаў у Беларусі Анжэлікі Борыс і, цытата, іншых асобаў крымінальныя справы паводле артыкулу 130 крымінальнага кодексу, распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай ці іншай сацыяльнай варажнечы. Пазначаныя грамадзяне, якія пазіцыянуюць сябе як чальцы вышэйпазначанага саюзу з 2018 года да сённяшняга часу на тэрыторыі гораду-горадні ды іншых населеных пунктаў вобласці з прыцягненнем непаўнагадовых арганізавалі і правялі шэраг незаконных масавых мерапрыемстваў для ўшанавання ўдзельнікаў антысавецкіх банфармаванняў, якія дзейнічалі падчас і пасля Вялікай Айчыннай вайны. Гэта ўжо другая крымінальная справа паводле дадзенага артыкулу. 10 сакавіка справу ўзбудзілі па факце правядзення ў польскай сацыяльнай школе скаўтаў імя Рамуальда Траўхута ў Берасці падзеі, прысвечанай вайскоўцам польскай арміі краёвай. Тады сілавікі затрымалі дырэктара школы Ганну Панішаву, а беларуская МЗС запатрабавала ад генеральных консулаў Польшы ў горадні ды Берасці пакінуць краіну. Польша адказала высыланнем беларускіх консулаў з Беластоку і Варшавы. На думку палітолага Валера Карбалевіча, такія дзеянні ўладаў Беларусі скіраваныя перш за ўсё на фармаванне вобразу замежнага ворага ва ўмовах унутрыпалітычнага крызісу. Польша добра падыходзіць на гэтую ролю. Тут можна абудзіць і розныя гістарычныя комплексы. З тэрыторыі Польшы вяшчае вось Белсад, тэлеграм-каналы, адзін з якіх стварыў фільм «Залатое дно», што вельмі непрыемна для ўладаў. Польша, як і іншыя краіны Еўрапейскага звязу, не прызнала вынікаў выбараў 2020 года. Краіна традыцыйна падтрымлівае беларускую грамадзянскую супольнасць ды тых апанентаў рэжыму, якія былі вымушаныя пакінуць Беларусь.
Олесь Борозенко, Белсат. Польшча абяцае санкцыі, а Літва, Латвія і Эстонія ўжо падрыхтавалі новы пакет санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў і сілавікоў. Санкцыйны спіс пашырыўся на 118 прозвішчаў. Пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа падчас сённяшняй сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Пад санкцыі трапіла памочніца пракурора Аліна Касьянчык, якая была дзяржаўнай абвінаваўцай на судах пры разглядзе шэрагу палітычных крымінальных справаў, у тым ліку на працэсе над журналісткамі Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Абмежаванні закранулі прэс-сакратара МУС Вольгу Чамаданаву разам з мужам, намеснікам начальніка губазіку Дзянісам Чамаданавым. А да кіраўніка мінскага АМАПу Дзмітрыя Балабы далучыўся ягоны сын Артём. Акрамя іх у санкцыйным спісе апынуліся начальнік 3-го ўпраўлення губазіку Міхаіл Бедункевіч, начальнік АМАПу Менскай вобласці Сергей Бялькевіч, начальнік аддзелу следчага ўпраўлення КДБ Канстанцін Бычак ды іншыя. Гітанас Наўседа запэўніў Святлану Ціханаўскую, што еўрапейскія краіны працягнуць працу дзеля вызвалення палітычных зняволеных, спынення рэпрэсіў і правядзення новых дэмакратычных выбараў. Для маці 5 дзяцей не матэрыяльная дапамога, а штраф 5800 рублёў. Іну Дабратвор затрымалі ў нядзелю, нягледзячы на тое, што дома ў яе заставаліся маленькія дзеці. У гэты ж дзень у доме адбыўся ператрус. Я давала отвод судье, она отклонила этот отвод. Я ходатайствовала о приобщении моих заявлений в прокуратуру и ходатайство о запросе экспертного мнения. Она тоже отклонила. Я не считаю его справедливым в какой-либо мере, потому что, по крайней мере, смягчающие обстоятельства – это наличие 5 несовершеннолетних детей. Вот, ну, как всегда, ничего не учитывалось, ни обстоятельства, ни, все остальное. Нагодою для затрымання сталіся вывешаныя на акне партрэты Святланы Ціханаўскай, Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі, ды герб пагоня. Таксама развешаныя ў пад'ездзе партрэты палітзняволеных. Паводле словаў Інны, рапарт аформлены з памылкамі ад імя неўсталяванай асобы, нейкага супрацоўніка Ржэўскага. Жанчына падала заяву ў пракуратуру. Вырак суда яна збіраецца абскарджваць. І вяртаемся да сённяшняга свята. Чаму дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі называем Днём волі? 25 сакавіка 90-го года проста з грузавіка прадавалі пілотны нумар газеты «Свабода» пад назваю «Дзень волі». Газету размялі, а яе загаловак зрабіўся новую назваю свята. Больш пра асаблівасці гэтага дня, яго вытокі ды значэння распавядуць мае калегі. Вясна 1917 года. Пасля падзення манархіі лідары беларускіх нацыянальных арганізацыяў выступаюць з ініцыятываю правесці усебеларускі з'езд. Збіраюць яго ў Менску ўжо пасля кастрычніцкай рэвалюцыі 18 снежня 1917 года. Праз 2 тыдні бальшавікі з'езд разганяюць, яго лідары пераходзяць у падполле. У лютым 1918 года, калі бальшавікі ўжо пакінулі Менск, а нямецкая армія трымала наступ з усходняга фронту, але ў горад яшчэ не ўвайшла, дзеячы усебеларускага сходу абвесцілі сябе вярхоўнаю ўладаю. Немцы гэтай улады не прызнаюць, а бальшавікі 3 сакавіка падпісваюць мірную дамову з Нямецчынай, якая падзяляе Беларусь паміж савецкай Расіяй і нямецкай імперыяй. У акупаваным немцамі Менску беларускія дзеячы заяўляюць пра непрызнанне дамовы і маюць намер стварыць незалежную дзяржаву на ўсіх населеных беларускіх землях. Дакумент пад назваю «Трэцяя устаўная грамата Рады Беларускай Народнай Рэспублікі» публікуюць 25 сакавіка 1918 года. Каб такім чынам супрацьдзейнічаць у першую чаргу памкненню суседзі, а ўсе суседзі так ці інакш прэтэндавалі на беларускія тэрыторыі, вырашыць пытанне вяртання бежанцаў, бо будучы межы яны зачынялі дарогу да хаты, і наогул нейкім чынам адмежавацца ад таго хаоса, які ператварылася Расія пасля кастрычніцкага пераварота, вось і была дэкларавана ўласная незалежная дзяржава. Нямецкая адміністрацыя дазваляе БНР займацца толькі адукацыяй і мясцовым самакіраваннем. У снежні 1918 года нямецкая армія, што пацярпела паразу ў Першай сусветнай, сыходзіць з Беларусі. За населенай беларусамі тэрыторыі цяпер ваююць Масква і Варшава. У 1921 годзе беларускія землі зноў дзеляць.
Гэтым разам паміж Польшчаю і савецкую Расіяй. Частка бацькоў БНР эмігруе. Тыя ж, хто застаўся ўдома, пазней загінуць у сталінскіх лагерах. Першапачатковая палітыка бальшавікоў так званай карэнізацыі ў 20-х годах, калі яны планавалі і стваралі федэратыўны Савецкі Саюз, паспрыяла ўкараненню беларускай нацыянальнай ідэі, але пад кантролем і ў такой форме камуністычнага характару. У Беларусі надыходзіць эпоха Савецкага Саюзу. До конца 80-х дзень 25 сакавіка публічна святкуюць толькі ў эміграцыі. Бальшавікі стварылі нелюдскую сістэму. У гэтай сістэме, па вялікаму рахунку, беларусы бы зніклі як народ, як нацыя праз сістэму тотальнай русіфікацыі і саветызацыі. Таму распад Савецкага Саюза гэта было все-таки для нас вызваленне. Дзень абвешчання першай беларускай дзяржавы з пачатку 90-х называюць днём волі. До 1994 года, калі прэзідэнтам абралі Александра Лукашэнку, свята не паспела зрабіцца дзяржаўным. У 1996 годзе 25 сакавіка пратэставаць супраць вяртання савецкіх сімвалаў і курсу на аб'яднанне з Расіяй выйшлі 50 000 беларусаў. Тады гэта ўсё ж такі быў такі грамадзянскі актывізм. Чалавек як бы сам сябе ўпісваў у гэтыя змагары, асобна ад усяго насельніцтва. Гэта ходзіць нейкая больш прасунутая частка. І многія з іх належалі да партыі всякіх ініцыятываў. Вось, многія эмігравалі. Без масавых затрыманняў у апошнія 25 гадоў дзень волі святкавалі толькі аднойчы. На стагоддзе абвешчання БНР у 2018 годзе. Тады пад бел-чырвона-белымі гістарычнымі сцягамі на канцэрт для опернага тэатру сабралася каля 50 000 асобаў. У апошнія паўгода да гістарычнага сцяга, а з ім і да традыцыі святкавання Дня волі прыйшлі сотні тысяч беларусаў. З патрабаваннем звольніць нелегітымнага кіраўніка дзяржавы, вызваліць сотні палітвязняў і правесці новыя дэмакратычныя выбары. Юлія Цяльпук, Александр Папко, Белсат. Сёння наш дзень і нашае свята, заявіла Святлана Ціханаўская, якая ўзначаліла 6 беларусаў Вільні на Дзень волі. Удзельнікі маршу прайшліся ад цэнтру горада да амбасады Беларусі, пасля чаго адправілі лісты, дзіцячыя вершы і малюнкі палітвязням у турмы Беларусі. Зладзілі акцыю «Свабодны мікрафон» і канцэрт. Відэа і каментары вашай увазе. Сегодня особенный день, и люди обязательно покажут, что не только день, но и весь год будет для нас особенным. У гэтыя дні адбываецца адраджэнне беларускай свабоды, беларускай дэмакратыі. І той стан, у якім гэта было 100 гадоў назад і цяпер, ён, безумоўна, розны. Але ідэя, якая натхняе людзей на барацьбу, яна тая самая. Гэта ідэя свабоднай, незалежнай краіны. Таму вельмі важна, каб беларусы збіраліся незалежна ад таго, у Беларусі яны, за мяжой, у Варшаве, Кіеве ці Вільні. Мерапрыемства ў горадзе адбываецца шмат дзе, так? А аўтапрабег можа закрануць, яго могуць убачыць шмат віленчукоў, да? Вось, і мы адмыслова заўсёды яго робім з двумя сцягамі нацыянальнымі, і нашым бел-чырвона-белым, і літоўскім сцягам. Перадаю прывітанне усім жыхарам свайго раёну. Я віншую вас з Днём волі. Мы разам зможам дасягнуць нашай мэты, за якую мы змагаліся з 9 жніўня.
Віншуюць нас сёння і нашыя заходнія суседзі. З нагоды Дня волі ў Нацыянальнай філармоніі ў Варшаве адбудзецца канцэрт, дзе прагучаць творы беларускіх выканаўцаў, якімі мы натхняліся падчас шматтысячных маршаў. Запрашаю паглядзець канцэрт «Граем для Беларусі» а 22:15 у эфіры Белсату. І, канешне, рэдакцыя аб'ектыву віншуе спадарства з Днём волі, Днём свабоды і незалежнасці нашай любімай радзімы. Жыве Беларусь! Сакавіка у дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Запрашаем на канцэрт «Граем для Беларусі». У знак салідарнасці з беларусамі прагучаць адмысловыя аранжыроўкі